Так. Падаецца ўсё. Вітаю ўсіх, вітаначкі. Вітаю вас. Спадзяюся, у вас усё добра, а у нас сёння Dreamfall The Longest Journey, які мы ў апошні раз, можа, краналі паўгады назад? Больш? Мне падаецца, больш. Дык вось. Давайте, не, катсцэнку не трэба. Працяг гісторыі пра зя і млю. Дык вось, прабегчыся па ўсяму прям лору гульні гэта складана, з таго, што мы яшчэ гуляем з вялікім перапынкам, я магу нешта нам нахлусіць. Вось, нешта на мне гульня голаснавата трошкі ў вушы. Я памятаю, што ў самой гульні яно пацішэй. Глядзіце, якая справа. Блин, мне падаецца, яно прям мяне перабівае. Капец, якая яна голосная. Так, давайте у самой гульні цішэй зробім. Я упэўнены, што ўнутры гульні будзе проста цішэй. Так, ну, напрыклад. Давайте, можа, галоўную. Вось, усё, падаецца, павінна быць нармальна. Я не упэўнены, што яно так вось. Захаваць. Вось, добра. Што мы робім? Мы праходзім, гэта ўжо другая частка серыі, праходзіць мы будзем далей другую частку, у нас быў толькі адзін стрым, а вось пры гэтым другая частка больш як бы насычаная па падзеях, і яна праходзіцца па сутнасці, гэта ўжо не квест, калі першая гэта была чысты квест, ну там не нулявых нават, а 90-х больш нават, ну по-моему, яна ў 90-х выйшла. Вось то другая ўжо больш сучасная версія як бы квестаў, адвенчур, якія перарабляліся, яны былі, ну, трошки прасунуліся наперад. Трэця частка будзе яшчэ больш нагадваць больш сучасныя квесты і адвенчуры, але мы пра трэцюю частку лепей казаць, калі другая ўжо пройдзена. Гісторыя расказвае пра Хлою Кастильо. У гэты самы момант яна па сюжэце у нас трапіла ў пастку. Вось, яе злавілі дзве сястры блізняшкі, яе хлопец былы кудысьці знік, ён рэпарцёр. Да ёб, божухна, не сягуня. Вось, пры гэтым яна пролезла, адзінае, што ўсё навокал Зоі Кастильо падказвае на тое, каб знайсці ёй Эйприл Райан. Эйприл Райан — гэта галоўная гераіня першай частцы, якая зараз увогуле знаходзіцца ў іншым сусвеце. Пра гэта Зоя Кастильо яшчэ, падаецца, не здагадалася. Хлоя? Я не памятаю яе. Дайце-ка я загуглю. Мне падаецца, я назву стрыма нават неправільна даў. Дайце-ка момант. Падаецца, яна Зоя зараз. Зразумею, яна не Хлоя. Я не ведаю, чаму мне Хлоя узгадалася. Так, лезу на Вікіпедыю. Зоі, так, Зоі Кастильо. Зоі нават. Так, Зоі, не Хлоя. Не ведаю, адкуль мне Хлоя взялася. Зоі. Я назваў стрым. Мне падаецца, што жанры квест адвенчуры адрозніваліся. Ну, яны тыпу глядзі, у ангельскай мове адвенчуры называлі, і тое, што мы называем квестамі, гэта адвенчуры таксама. Вось. Па сутнасці ўсё адвенчура. Ну, па тыпу, любая point and click квест, point and click адвенчура, ну, вось такое. Яны у ангельскай гэтых самых журналістыцы ў ангельскай яны выкарыстоўвалі ўзаемазамяняема, і ў асноўным выкарыстоўвалі адвенчура. Гэта як, ведаеце, у нас ёсць жанр, якога няма у гэтай самай, у ангельскай, напрыклад, слэшер. Вось, у нас ёсць такі жанр, але ў ангельскай гэта ўсё бітэмап. Напрыклад. Ну, то бок, это просто такія праблемы перакладу. Давайте, поехали. Мы у лёгкім хорары тут. Блин, якае дзіўнае кіраванне, пачакайце-ка, яно заўсёды такое было, я не заўважыў. Можна кіраванне. Так, не, ну гэта ўсё нармальна. Мяне цікавіць, каб мне... А я што, на геймпадзе гуляў, альбо што? Просто у мяне разгорнутая камера. Прям полностью. Давайте я перераблю. Ось так. О, мне уже приємней.
Hack and slash. Ну, типу. Не, hack and slash, ну так. Просто што у журналістыцы у асноўным выкарыстоўваецца, ну, вось гэты прям большасць журналістаў выкарыстоўвалі бітэмап. Нават на Devil May Cry, калі выходзіў 4, я на ангельскі тады чытаў гэтыя самыя крыніцы. 3 альбо 4 называлі гэта бітэмап. Вось. Нагадываю, Зоі зараз поўнасцю адключыцца, і вось што яна бачыць. Дзяўчынка, якой ёй паказвалася ў снах і ў тэлевізары ўвогуле. Мне падаецца, можна гук зноў падвышаць. Не ў Канзасе Зоя апынулася. Далёка не ў сваёй Касабланцы. А, не, яна ў Новы Лондан трапіла. Та якраз лакацыя з першай гульні, а зараз ужо яна дакладна не там. Як вы можете здагадацца, для тых, хто гуляў са мной праходзіў першую частку, вы можете здагадацца, што ў прынцыпе мы зараз якраз-такі трапілі ў Аркадыю. Для тых, хто не памятае, хто ведае, але не памятае, існуе два сусветы. Гэта па сутнасці дзве версіі нашай планеты. У адным гэта сусвет тэхналогіі Старк, у якім, ну, тэхнічна мы знаходзімся, то бок, як бы, гульцы, то бок. І калі перанакладаць на наш сусвет, то па сутнасці у нас захоўваецца тая ж самая ідэя, што ёсць адзін сусвет тыпу версія Зямлі Старк. Вось, ёсць Аркадыя, пра якую людзі са Старку амаль нічога не ведаюць. Оп, у мяне нешта ёсць. Каменчык. Даецца ўсё. Мне падаецца, я здзіўлены. Можа, я на геймпадзе гуляў? Мне такое адчуванне дзіўнае. Просто, ну, быццам бы я па-іншаму зусім успрымаецца. Вітаю, КамАЗ. Так, ну што, можа, і каменчыкам трэба увагу адцягнуць? Бывай. Оп, ачапіся. А, я забыўся, тут же бойка ёсць, свая баявая сістэма. Божухна. Это нават дзіўна трошки. Баявая сістэма тут прям не только недарэчная, але просто нечакана. Мне нават забылася, што мы паспелі пачаць гэтую частку. Мы нармальна так прайшлі ў ёй. Мы прайшлі поўнасцю Касабланку і адправіліся ў Новы Лондан. Мы ўсё шукалі сляды свайго там былога, ну, то бок, у Зоі ёсць былы хлопец, з якім яна разышлася, і ён гэты самы рэпартёр. І гэтага рэпартёра была, ну, мы сустрэлі яго ў пачатку гульні, але потым ён кудысьці знік, і па яго слядах ідуць нейкія адбітыя людзі, там маніякі. Вось, незразумелыя, там, напрыклад, дзяўчынкі-блізняшкі, нейкае там расследаванне на яго заведзена. Ну, карацей, праблемаў да халеры. Зоя адпраўляецца выконваць, ну, тое, што паспытаў былы, яна ідзе выконваць тое, што ён паспытаў. Але ў выніку ўсё ператвараецца ў нейкую жэсць, загавары таямнічыя, і ні халер не зразумела. У выніку яна увогуле бясконца за ёй ходзіць гэтая скрозь усю тэхніку, усе экраны ходзіць за ёй дзяўчынка маленькая, якая кажа, што трэба знайсці Эйприл Райан, гэта суперважна. А Эйприл Райан, яна ўвогуле не ведае, хто гэта такая. Мы ведаем як гульцы, таму што Эйприл Райан гэта гераіня першай частцы. Няхай, давайте будзем біцца з ім. Не збіраешся са мной біцца, не?
Давай, хоч сюди, на аренку. Я не пам'ятаю, до речі, тут блок якби є, але ось як він робиться, я ні халер не пам'ятаю. А, на пробіл. Розумів. Да, блін. Ви бачите, чат, тут екшон, тому я не вельми можу почитати нормально. Ау. Нормально. Ну ось, я ніколи не бачив таких істот. Рабі, як піца шеф учив. Так, у нас у дитинстві був жанр драчки, який об'єднував Double Dragon і Mortal Kombat. Яно, так, по типу ми називали, як називалося. Ніка яйка якоїсь світиться. А можна його сховати? Або я обов'язаний його носити з собою, так. Ну ладно, почти з ним. Чому б ні? Я люблю відкручувати різні речі і з собою забирати. На Broken Age, на The Medium відправляється 2500. На Broken Age відправляється 2500. Дякую велике. Я згадав, там була жудасна історія з Малпою-допоможником. Малпа-допоможник у Хлої був, і у її внутрі, насамрэч, було сховано повідомлення. Коли нешта здариться з гэтым челом, я не пам'ятаю, як його кличуть, були карацей. Ось, коли з ним нешта здариться, то Малпа зачитає повідомлення для Хлої. І, ну, передасть потрібні файли. Ось. Ну, там, по його розслідуванню. Ось з-за гэтых файлів яна відправилася далей у Новий Лондон, каб, ну, на територію, де була якраз таки April Ryan з першої частки. Ось, вона туди відправилася, каб допомогти, ну, як проглядіти далей розслідування. Куди гэта яйка приткнуть? Давайте покрутим. Я просто кручу речі, тому що можу. А яйка-то куди? Нешта по гуку було не тое. На DaVinci Original Sin 2 отправляется 2500. Дякую велике. До речі, команда Game альбо гульня уже есть, уже доступна. Просто нема гэтых самых. Нема подказки на я пакуль не робил. Зарабіць кліп, жадаеш рабіць кліп, рабі ў любы момант. Табе гэта не павінна замінаць. Так. А куды... Я ўсё яшчэ не разумею. Я просто яйка як бы падабраў, а такое адчуванне, што мне сюды... Па-мойму, сюды ў мне яшчэ рана. Угу. Ну, по сутнасці, запустіць кола, каб яно запрацавала. І там на версіі дораўляная платформа. Хутчэй за ўсё мне туды? Я ўжо не памятаю. На DaVinci Original Sin 2 отправляется 2500. Дякую велике. И... ну так, уже попереднее я зачитывал. Так, у нас все пополняется. Разломанная лестница. Боже холера, а? Ну, не ведаю. Давайте сбегаем назад. Мне пытается, я просто пропустил место, куда это яйка и тыркнуть. У меня реально такое адчуванне, что я на геймпаде гулял, але я уже не буду переключаться, потому что геймпад трошки бывает проблемной штукой, особенно со старыми гульнями. Ну, мне докладно не туды. На іншы бок увогуле не трапіць. Які горад прыгожы, а? Ось, хто гэта такі, я не упэўнены. Яны... Я б сказаў, але я не памятаю. Таму што яны, па сутнасці, у першай частцы адсутнічалі, а мы ў магічным сусвеце, і тут можа быць што заўгодна. Досвід першай часткі паказаў, што, па сутнасці, тут усё шмат чаго панапрыдумаванага свайго. Яно працуе трошки па-іншаму.
Ну, не сюды. Тут, па сутнасці, не той, каб шмат месца, дзе ўзаемадзейнічаць. Кола круціцца не будзе. Мне патрэбна вызваліць зверху платформу, так? Пытанне, як мне... Massive cogwheels and clockwork. А, там нешта механізмы ўнізе. Так, ладно. Усё роўно не дапамагае. У мяне проста ў інвентары, па сутнасці, так, вось. 2 каменьчыка, і гэта яйка. Што это такое? Egg is Y- making a mechanical ticket. Яно гук яшчэ выдае. Слухай, а ці бяспечна вось так цягаць у руках шар з плутоніума? Не, гэта нормально, гэта нормально. Мы яго яшчэ есці не пачалі. Ты яшчэ не ўсё бачыў. Ладно, ладно, не будзем мы яго есці. I would guess that wheel is used to control the machine. Ну, гэта я разумею. Я хутчэй за ўсё прапусціў нейкую... А, зверху? It looks like a machine with a big wheel and a socket on top. I wonder what it does, and if it still works. Я магу яйку тут зверху запихнуць? It's definitely mechanical and old. Ну, а яйка не? Не будем карыстацца? Во, зразумеў. Вось оно. Усё, і зараз павінна запрацаваць. А нельга потом насадзіць яйка наверх той машыны? Вось гэта зараз і зрабілі. Добра, запрацавала. Я так разумею, што нам патрэбна па-шалёнаму зачапіцца проста за гэту ўсю канструкцыю і паехаць, так? Я бы не паехаў так. Шчыра, я не ведаю, я бы пайшоў бы па горадзе блукаць. Вось гэта лухта, гэта жэсць нейкая. Упс. На Mountain Blade 2 направляется 1000. Дякую, вяліке. Ведь собі, калі б лесіца яшчэ, типу, на 30 хвілін была бы. Тут же темно, капец. Мне потрібно світло. А яйка... Ну не, яйка я забрать же не могу, правильно, оттуль? А краніца святла може бути нейкая. Там просто темно, я так разумею, мне потрібно світло, каб побачиш хоч штосьці. А у меня по сутности из предметов только каменчики. Ну реально так. Няўжо яйка можна было забрать после того, як запустили? Падаецца, что так. Поехали. Паўгадзіны ўніз. Это Might and Magic 10? Ну, вось оно, так. Ремейк 10-й Might and Magic.
Але ж, ну, не може бути такого. I think this is the only way to get back down there. Ага, можна спуститися. Не, ўсё правильно. Так, яны далі магчымасць нам спусціцца ўніз. І зараз мы можам забраць яйка, правильно? Так, і вось з гэтым яйкам уже можна прыйсці туды назад. А, не, апарат сам па сабе працуе. Ладно, ладно. Пайшлі тады. Будзе як тады замест лялькі малпы яйка. Дык не, у першай частцы вось гэтыя моманты, там жа патрэбна было вяртацца. Ну, па сутнасці, калі ты не здагадаўся, што табе патрэбна забраць, табе патрэбна, тыпу, у цябе ёсць 20 экранаў, здагадайся на якім што дзе знаходзіцца і патрэбна з чым узаемадзейнічаць. Вось, там трошки абсурдная сітуацыя атрымлівалася. Тут як бы яшчэ нармальна, у мяне па сутнасці кропак узаемадзеяння ўсяго 3-4. На Alien Isolation проявляецца 9500. Дарэчы, выправіў таксама яшчэ і Alien Isolation у спісе у нас. Яна на першым месцы. Сёння у нас канец галасавання, таму вызначаецца, во што мы будзем гуляць заўтра, і пакуль што лідыруе у нас якраз такі Alien Isolation. Опа. На наша яйка надписи реагують. Ну, на посадності зліва направо усё ніжэй і ніжэй. А што, калі мне яйка патрэбна, каб дзесьці гэтыя сімвалы ў іншым месцы знайсці? На Divinity Original Sin 2 9500 і яшчэ крыху на сотня на Alien Isolation. Божухна. Хутчэй за ўсё нам патрэбны той храм, які быў у пачатку амаль. Трэба да яго падысці і агледзець уважліва. Можа быць, там сімвалы ёсць? Я так, мне патрэбна знайсці прымяненне для свайго яйка. Туды-сюды яго нашу. Наконт трымаецца, ну вы паглядзіце, яна моцная прям. Яна добра трымае свае яйкі. Нагадваю, што з'явілася каманда Клічнік Гейм альбо Клічнік Гульня. Вы можете выкарыстоўваць гэта адно і то же. Тое ж, але ж у мяне няма падказкі на тое, як яна выглядае, я пакуль яе не рабіў. Вось, падказка будзе час часу потым з'яўляцца. Ну, 100% павінна з'явіцца штосьці, правильно? Я просто неуважліва аглядзеў. Да не, ні халера няма. Да ну. Ну гэта ж такі відавочныя дзверы, а? Я нават не ведаю. Сімвалаў я таксама не бачу. А гукі мы чулі хоць якія дзе-небудзь? Каб мы гукавую падказку гэтую выкарысталі. Там просто ну, злева направо ідзе просто на паніжэнне. То бок злева самы высокі гук, справа самы нізкі і ўсё. Можа мелодыю нам патрэбна якую сыграць. Можа быць гэта мелодыя самой гульні? Я можа неуважліва слухаў. У каманду я не дадаваў гэтай самай верагоднасці спецыяльна. І, дарэчы, можа быць, варта паставіць ёй трошачкі кулдауна на саму каманду. Можа, давайте прямо зараз паставлю. Праблема ў тым, што я не магу... Трэба хаця бы невялічкая здрымачка паміж паведамленнямі, а то Twitch мяне як за спамера забаніць.
Давайте я, може, зараз додам кулдауни. Чи можна писати місце? Можна писати. Можна так. Давайте-ка момент, я хутенько додам кулдаун, а то твічу може не сподобатися то, що я роблю. Так. Опції, кулдауни. Так. Я додал 2 кулдауны, один глобальный, частей за 1 секунду яно не будет запускаться, и додал еще на користача, то бок кожны не частей раз, чем раз у 5 секунд. Я думаю, вам будет комфортно и не перешкоджать, а мы разные лимиты не доберемся до их. Героиня каля той сцены? Не, нічого не подказывает. То бок, звичайно, можна поглядеть. Ось так ось, наприклад, взаємодейничать неяк, альбо что-нибудь яшчэ. Каментарі дає атрымаць. Але не, у гэтым выпадку нічога няма. Так. Нам патрэбна хоць якія музыка. Дзіўна, што яна нічога не... Ну, нідзе ніякай ні музыкі, нічога такога. Слухайте, у меня зараз флешбэк раптоўны. Я памятаю, што я на гэтым месцы закрас, калі гуляў. Я прайшоў яе раза 2-3, можа, Dreamfall The Longest Journey. Але я памятаю, што гэтае месца я закрасаў. Я памятаю, што у меня была праблема з гэтым пазлом. Давайте ад балды зараз натыркаю. У мяне просто памяць праходжанняў. Я быў упэўнены, што гэта адказ на пазл, але чаму, я не ўпэўнены. А не, пачакайце, гэта ён прайграў, так? Не, гэта не адказ. Я ўжо пабраў... Такі, я ведаю адказ. Не, яно просто... Не, ладно, гэта не яно. А дзе хоць якія гукі? Я выбачаюся, я лацінку толькі не дадаў. Мне ў галову не прыйшло, зараз я прям дадам. Мне не праблема. Гэта найменшае, што патрэбна. Так. Дадаў лацінку. Вы можете лацінкай зараз камандай карыстацца. Забыўся. Я слухаю музычку зараз. Не, это не можа быць. У музычкі ўжо 4 ноты ёсць. Ну, типу, на павышэнне. Столькі проста няма у тым самым. Ну, не, ну здесь ж павінна быць падказка такая прям відавочная, ведаеце, як звычайныя нармальныя людзі пазлы робяць. Типа падыходзіш і табе праігрываецца музычка. Ну, гэта я не наладжваў, там можна было напісаць палепей у камандзе, але гэта нармальна. Калі што, верагоднасць я дадаваць не буду, таму што я ўжо паспрабаваў і мне не спадабалася, што атрымліваецца, таму будзе без верагоднасці ў камандзе. То бок вылічваецца верагоднасць нармальна. Праблема ў тым, што не зусім зразумела... Ну, карацей, яно вам не той, каб карысная інфармацыя. Шчыра. Так.
Може тут десь ті гук які. Просто що робить чоловіку, який, наприклад, ну, має проблеми не просто з музикальним слухом, а увогуле, типу, проблема со слухом. Що ён робить буде в цьому випадку? Ну, 100% гэтыя руіны павінны быць. Ну, просто няма нічога больш. Тут узаемадзеянняў на гэтай лакацыі не тое, каб шмат. Я памятаю, што я захрасаў. І прям памятаю, што колупаўся гэты камяніўся. Чамусьці я гэты момант добра памятаю, але вось у чым рашэнне, я, па-моему, тады дзесьці падглядаў адказ. І мне не спадабаўся ён. Адзін з момантаў у гульне, дзе складаненька. Ну тады атрымліваецца проста музычка, галоўная тэма, якая грае вось тут. Я не ведаю, да. Definitely mechanical. It's Давайте. definitely- Оп, поставим яйка назад. Просто тому что. I would guess that wheel is used to control the machine. Не? Нічого? Гуків ніяких нема, так? That egg thing fit right into the socket. Хочешь сказать, гульня неприязна до глухих? Мы можем на неї у суд подати? Як то гульня із нульових яшчэ, я на яе немагчыма падаць у суд. На Broken Sword 1 отправляется 10 тысяч, дякую вялікі. Ну не може бути такого. Ну. Павінен быць гук дзесьці. Давай гульня. Галоўнае, і малюнкаў гэтых, якія там намаляваны, я іх нідзе не бачыў. Яны проста адсутнічаюць. Можа мне нешта яшчэ нейкую да сцяны нейкае падысці і пабачыць гэтыя сімвалы. Ну, блін, нават вось зараз тэма грае, гэта там 4 ноты, як мінімум. Нешта лухтанейкае. Я зараз, можа, не вытрымаю, пайду глядзець праходжанне. Мне ўсяго 4 гука. Не, лухтаненька. А чаму мне запомнілася вось гэтая камбінацыя? Ну ладно. Можа ў адвортным парадку. Вось так. Мне вось прям... Не, 81 вариант не, мы не будем пробирать. Не, почекай, почекай. А, ну так, 4 гэтых самых. Угу. Ну не, 81 вариант мы не перебираем. Не. Усё, я иду проходження. Нахрен гэтым. Это не вельмі удалы пазл. Dreamfall. The Longest Journey. Music Puzzle. Так, бла-бла-бла. 3 символя.
Першы, другі, першы, трэці. Чаму? Гэта рашэнне. А я ж ведаю, чаму. Music puzzle explained. Будь ласка, патлумачце, чаму яны? О, гэта мелодыя, якую напяваюць істоты, калі вы іх забіваеце, і перад тым, як іх вы забіваеце. То бок, калі вы слухаеце іх, то вы запомніце іх мелодыю. О, божухна. То бок вы па сутнасці павінны былі прыслухоўвацца да таго, што яны робяць, і перад тым, як іх забіць, то калі вы іх забіваеце... Усё, досвідос. Цудоўна. Я разумею, чаму я захрас тады. Пры гэтым, калі я ўжо паўторна праходзіў, я ведаў, ну, у чым прыкалдэс, і я ведаў, да чаго прыслухоўвацца. Опа, дзе мы? Пусціце нас. Locked from the outside. Так, звонку зачынена. Там. У акенца мне. Выпусціце мяне. A wooden wheel. What is this place? I must be dreaming. Драўляное кола. А ў мяне нічога з сабой няма. Каменьчыкі гэтыя таго. Не? Нічога глядзець нельга? Выпусціце. It doesn't look very solid. Бі. Давай, яшчэ. Цудоўна. О! Апарат. That machine looks brand new. It definitely doesn't fit in with the rest of the stuff down here. Абсолютно новенькая машина. Нечакана. All this stuff. It's like something out of a fantasy role-playing game. Who stores food like this? I don't think I'm in Newport anymore. А, вибачайся, там Новий Лондон казав, але подається Ньюпорт. А, ні, Ньюпорт це був город. Усё згадав. Ньюпорт це город, а Новий Лондон це ось пляцовка, на якій були ми. Я просто сказав про Ньюпорт, і вона така, блін, мені подається, я вже не в Ньюпорті. Нешта ўсё вельмі фэнтэзійнае. Як вы уже здагадаліся, для тых, хто ведае першую частку, гэта яна ў Аркадыю і трапіла. Вітаю, бачу, на мінулым стріме узгадалі вікінгаў. Таксама раней я хацеў на іх паставіць, але праз дэфіцыт дайсаў вымушаны скараціць апетыт. Ну, як па магчымасці, Не праблема. Калі што... Ладно, давайте я выйду ў агульную залю. Sure looks like apples, but I'm not taking anything for granted anymore. That beer tap looks out of place. It's too shiny and modern. Вельмі сучаснае гэта самае. Кранік для піва. Benrima, visitor. What are you on about, Bryn? She's standing right next to you. Hello? Oh, blessed be the sixth child, you startled me. You speak English? Oh, thank God. Listen, I'm not sure what's Speak what? Who are you? Where do you come from? I don't know. I think I'm dreaming. It's just that no matter what I do, I can't seem to wake up. Dream? This is no dream, child. Do you need me to pinch your arm? What? No. No, that's... The twins, they did something to me. Something... How did you get in? We don't open until midday.
Open what? The inn, child. What do you think? Are you soft-witted or... By the balance you... Я згадаў, што не... Вось, дзякую вялікі, што хаця б паўза ёсць, таму што проста доўгія дыялогі, у якіх па сутнасці няма ніякай паўзы, альбо там неабходнасці скролі дыялог, яны проста размаўляюць, як размаўляюць. Яна апынулася ў карчме, раптоўна, абсалютна з нянацку, па-за межамі свайго сусвета, абсалютна. Мы-то ведаем, мы-то ўжо як ведаем, але я праходзіў гэтую гульню першай у серыі. Для мяне было шокам. Я ні халеры не разумеў, што адбываецца, і чаму яна трапіла ў фэнтэзійны сусвет. Для мяне гэта было навіной, было вельмі крута. То бок раптоўна яна трапляе, вось, дзяўчынка трапіла ў іншы сусвет. Вось. Але па крыху як бы стане зразумела. Для тых, хто яшчэ не здагадаўся, гэтая карчма, гэта тая карчма, у якой мы былі ў першай частцы за Эйприл Райан. Яна, вось гэтая жанчына, вось гэтая карчма, ўсё тое ж самае. Адзінае, што карчма трошкі ў заняпадзе, і ў яе з'явіліся ты самыя нейкія металічныя прыблуды, напрыклад, кранік для піва круты. Вось такое. Цмок, гэта ж так не працуе. Па камандзе я ж гэтага не раблю. Раптоўна апынуліся ў карчме, такое здараецца ў пятніцу ўвечары. А потым і з раніцы раптоўна невядома дзе апынуліся. Ну, вось гэта тэлепорты знакамітыя, фэнтэзійныя. Дзесьці было... Смешна, мне спадабалася, я выбачаюся, проста ўжо даўно было, я таму не адзначыў, дзе апынулася. Гэта што? Мля! Вітаю на другой палове нашай зямлі. Ось, давайте працягвай дыялог. О, яна здагадалася, адкуль мы. Gracious me. Another shifter. Why do they always end up here? Another what? You must go see Minstrel Magda immediately. She will explain everything. Мінстру Магда. Хто гэта такая? Leave now. Я не памятаю. Don't speak a word of this to anyone. They have ears everywhere. Look, I don't know what's going on, and I don't know what a shifter is or why I'm supposed to see this Magda person, and... I understand that you are frightened, child. You don't understand. I have absolutely no idea what's going on. I'm almost starting to think that those stories Charlie told me about April Ryan are true. Did you say April Ryan? Yeah. Do you know her? No, I don't recognize the name. You need to see Minstrel Magda, child. Ведае яна Эйприл Райан. Guess I don't have a choice. Dream or no dream. Where can I find her? She moves around, but Blind Bob ought to know where she is. He's right outside. You can't miss him. Blind Bob, Minstrel Magda, underground cities and strange monsters. I feel like I'm inside some kind of fairy tale. All right. I'll go talk to, Blind Bob. Thank you. What's your name? Benrima Salmon, child. I'm the innkeeper of the Journeyman Inn. If you ever need anything, come see me. I'll help you the best I can. I'm Zoe, and thank you. I'm sure I will see you again. You're the only person I know in this place. Так, нас адразу яна адправіла, она такая, блин, яшчэ адзін шыфтер. Як жа дзяўблі, яны ўсё зваліваюцца на яе. Шыфтеры гэта даволі рэдкая з'ява, гэта людзі, якія могуць падарожнічаць паміж сусветамі. Вось, яны могуць проста правальвацца ў іншы сусвет і пераходзіць паміж імі па жаданню. Дайце-ка момант. Вось. І карацей, яна гэта пракаментавала. Папярэдні шыфтер, якога яна бачыла, гэта была Эйприл Райан. Як толькі Хлоя, ну, выбачаюся, не ведаю, чаму я яе Хлоей называю, яе імя Зоі. Як толькі Зоі узгадала пра Эйприл Райан увогуле, таму што яе сюды прывяло, яна такая, я ні халера не разумею, што у вас тут адбываецца, што за халера. Вось, чаму вы так дзіўна кажаце пра ўсё? Джонсон нават не зразумела, што такое ангельская мова. Ось, і калі, як толькі яна ўзгадала Эйприл Райан, яна такая, я нічога не ведаю. Ідзі, карацей, размаўляй з Мінстру Магдай, цябе слепы Боб
падкажа, дзе шукаць мінстру мага, яно павінна дапамагчы. Я вось не памятаю, яна была ў першай частцы ці не, ну, у сэнсе мінстру маг, да. Здаецца, не, гэта нехто новы. Так, рэгістр не ўплывае, вы можете ўводзіць у любым рэгістры, павінна, нават калі вы неправільна дзесьці ў сярэдзіне слова, там літару паставіце за вялікай, все павінна быць нармальна, але любыя прабелы лішнія, ну, па тыпу у сярэдзіне, то бок, напрыклад, калі вы the longest, два прабелы journey, гэтага ўжо не знойдзе. Там вельмі абмежавана, скажем так. Ніякай вельмі разумнай там пошука, нічога такога я не рабіў, гэта праца было на 30 хвілін, так што, ну, вы I бачыце. don't know any of these titles. A Bestiary of the Southlands. Okay, I don't want to know any of these titles. Хлоя гэта ж з Uncharted, так? Ось, падаецца, так. Хлоя, яны ж візуальна нават падобныя, не? Ну, трохі персонажа. Мне падаецца, таму я іх блытаю. Можа быць, яна. За 2 прабелы штраф 1000 дайсаў. І цікавым факт, як толькі мы ўзгадалі Эйприл Райан, той хлопчык, які сядзеў тут, ён адразу ж сышоў. Карчма зараз зачынена, таму як бы тут не той капшмат, ён хутчэй за ўсё яе знаёмы. Але вядома, што яны абодва ведаюць пра Эйприл Райан, таму што, ну, I don't know any of these Эйприл Райан даволі знакамітая асоба тут. Bestiary of the Southlands. Okay, I don't want to know any of these titles. Не? Можа яшчэ штосьці? Hello. Yes, child? Where did you say I could find Blind Bob again? He's right outside. He's as short as he is loud. You cannot miss him. Добра, ідзем шукаць слепога Боба. Вось, што самае кайфовае для мяне было, калі мы ў першую частку перанесліся, гэта тое, што ў другой частцы, па сутнасці, поўнасцю адзін у адзін паўтараецца лакацыя. Вось нават зараз камера паставілася, як было, ну, з таго, што там фіксаваны, як бы, агляд быў. Вось толькі гэтай рэчы там не было. Раней. Вось гэтай вось вежы. Ну і лета было. Мы не ўзімку былі. Нам сказали со слепым Бобом поразмаўляць, а мы полезем у праблемы. Excuse me, what's through this gate? It's closed. Step back. I haven't stepped forward. You're in violation of Azadi martial law regarding loitering. Move along. Okay, А ззаді... fine. I won't loiter. А ззаді, по-моему, узгадывались у першай частцы, толькі мы іх не бачылі ні разу. І мне падаецца, я помыляюся. Ты слепы Боб. Mind me, good sir, madam. Ben I'm Rime just said I a would poor find this old blind Bob guy bastard right with nowhere to outside. go and nothing to Could that be eat. him? He looks blind. Arms for a poor old blind bastard with no home, no hearth. I'm so sorry, I don't have any money. Ah, well, I'll let you in on a secret, Rose Petal. Blind Bob's happy he don't have no home, no hearth. Had those, hated them, left to begin a career in bed. Кар'єра у жебратстві. Freedom, fresh air, no strings, no stress, no bleeding taxes. Aren't you cold? You think, but no. Had a bit of an accident with a fire charm when I was a wee lad. Left me permanently temperate. It's actually quite pleasant. But what about that whole being blind thing? That can't be good. Oh, that. It's theoretical. У сенсі теоретично. Ти теоретично сліпий I Боб? could have been blind. Had an accident with a chemical spell when I was a wee lad. Near burned me eyes out. But it didn't. No, no, not at all. Missed blind Bob's face by a mile. Could have burned me eyes out, mind you. Could very well have. So, I'm theoretically blind. Ён теоретично сліпий Боб. Теоретично сліпий Боб. Bob is no proper name for a beggar. So I just use blind Bob nowadays. That's me, that is. Okay. Hello. Карацей, калі мы такія, типу, чел, табе... Ты як тут увогуле? О, вы бачыце, у мяне няма ніякіх грошай, можа вам гэта... Вам не холодно тут? Ён такі...
А, не, ну ён пачаў увогуле не з гэтага. Типу, вам тут нармальна ўвогуле сядзець на вуліцы? Ён такі, так, мне раней, ну, у мяне няма, я такі бедны, у мяне няма ні дому, ні гэтага самага, ні ачага цёплага. Ён такая, о, блин, ну, гэта дрэнна, можа, табе патрэбна, ну, нейкая дапамога. Ён такі, ну, у мяне раней быў і дом, і ачаг, але зараз ужо, карацей, не спадабалася, і я вырашыў пайсці будаваць сваю кар'еру жабрака, вось такое. Ён такая, блин, а ну можа быць усё ж такі холодна тут на вуліцы вось так сядзець. А, нічога, не праблема. Я у дзяцінстве гуляўся за клёнам, карацей, цеплыні, і мне зараз бясконца цёпла. Ну, карацей, праблема здарылася, у выніку мне зараз бясконца цёпла, вельмі прыемна, бясконца проста. Цудоўна на вуліцы сядзець. Ну, добра, а як наконт тої слепаты? Ён такі, ну, я тэарэтычна слепы, так-то. Я там за клёнам іншым гуляўся, і ён амаль па мне ляснуў, але так атрымалася, што далёка не ляснуў, таму я тэарэтычна слепы боб. Мужик на фоне ад мяне нешта хоча, ужо раз пяты праходзіць поруч. Добра, я не заўважаў нават. Дапамажы мне знайсці вось гэту мінстру Can I Магду. ask you a question? You can ask. I might answer, I might not. Fair enough. I'm looking for someone. The innkeeper said you might know. Her name is... Hold it right there, Rose Petal. Tit for tat. Them's the rules. What do you mean? If you want Blind Bob to do you a favour, you do him one first. Добра. Ну давай, што для цябе зрабіць? Fair enough. What do you want? Just so you know, I don't have any money. Well, Rose Petal, you seem to be cosy with old Ben Remay in there. Ha! Now she makes a robust mulled wine. Just the thing for a cold winter's morning. But Ben Remay, she don't take well to Blind Bob sitting on her doorstep. And she don't willingly part with her wares without recompense of sorts. You want mulled wine? Oh, but... Вінчикам мужик жадае, карацей. Гэтага, як ён, мулдвайн. Слова забыўся. Mixed spices. Mulled wine made with Mrs. Mullins' mixed spices. Fine, I'll see what I can do. Oh, thanks, Petal. You've made a theoretically blind man happy. Добра, ён жадае вінчика. Make a donation to the fair of old Blind Bob. Арганіанскі эль. Не, як ён, ну, цёплый па тыпу, разагрэтая па гэтаму самому. По-польски гжана вина. Я просто не узгадывается мне назва-то, ё-моё. Глінтвейн. Так, вось. Дякую вялікі. Глювайн. Я разумею, што гэта замена просто. Глювайн. Don't mind me, good sir. Это так, пачакай, гэта на поўным сур'ёзе глювайн, альбо не, альбо гэта рэальна аўтазамена? Для мяне проста у навінку. Ну давай, давай свой вінчик. Hello? Yes? Oh, it's you. What can I do for you, child? Не аўтазамена. Моя сяброўка так у Нямецчыне называла. Окей, я не ведаю. Я у Германии ніколі не быў. Германии, Нямецчыне. Так, дайце ка мне момант, у меня коты зараз чымсьці падазроным заняты, я пойду праверу, што ён там робіць. Я думаў, што Глінтвейн гэта па-нямецку. Я не адукаваны. Я не ведаю, адкуль Глінтвейн прыйшло, абсалютна. Для мяне гучала Глінтвейн як, у прынцыпе, па-нямецку. Я бы чакаў, што гэта яно будзе. Так. Вінчык, давайте спачатку пытанне. Наконт ангельскай. Чаму, калі гэта іншы свет, усе размаўляюць на ангельскай? Ну гэта мы ўжо ведаем адказ, гэта ўжо яшчэ ў першай частцы давалі. No, child. We speak all tongue, as do you. Or what? Агульная мова. Now then, it is the common tongue of our world. But we're speaking English now.
right? No. Naven is a magical tongue. It is learned quickly by those who know how to listen. Really? So, what? I can speak a magical language? That's incredible. Incredible? No, it is quite ordinary, child. Мені подобається, що у слові «your wine» зрозуміло, з чого робиться. А, ну так. Більш відовочно. Бо я потім, коли сказав такий глювайн, я, ну, в принципі, гучить як, ну, нормальне слово. Я подумав спочатку, що I автозаміна. have so many questions about this place. Є ще питаннячки. Давай, отказуй, у мене питаннячки є. You should start with Minstrom Magda, like I told you, child. Ну ладно. I will. Няўжо Мінструм Магда, гэта можа быць той чэл, які нас навучаў у першай частцы, але мне падаецца, ён жа, я магу памыляцца, з ім нешта здарылася, не? Ён ужо не можа нічога навучыць, таму што на горад атаку не правялі войскі. I spoke with Blind Bob, but he wouldn't tell me anything. Ah, yes. Tit for tat. Given a chance to bargain, Blind Bob will take it. What does he want now? Mulled wine. He wants mulled wine made with, Mrs. Something or other spice mix. Mrs. Mullins mixed spices. For a beggar, Blind Bob is quite particular. I don't know what to do. If I can't find Minstrom Magda, I can't get home. If I can't get home... Calm down, child. I will help the best I can. I have red wine and I can heat it up for you, but I'm all out of spices. Угу. I was supposed to receive a delivery this morning, but no one has been by yet, and I cannot leave the inn to get them myself. Maybe I could pick up the spices for you. Глядзіце, карацей. Нам патрэбна... Spices from a merchant at the Southgate Да Market. што там каты робяць? This Дайце-ка is момент the яшчэ. first stall on the left when you walk down Iread Avenue. Каты выйшлі з-пад кантролю. Дык вось. Што я расказваў? Слепы Боб жадае вельмі спецыфічнага глінтвейна, так? Ён з асабістымі спецыямі жадае вельмі дакладны жабрак, карацей. І нам патрэбна здабыць гэтыя спецыі, таму што яна-то не супраць вінчыка нам зрабіць, проста вось спецый у яе няма, прыйдзецца хадзіць за спецыямі. Я нават павінен быў заказ быць, прыехаць, але прыйдзецца схадзіць, ну, схадзіць і забраць. Just tell him Ben Rime sent you to pick up her order of Mrs. Адзінае, што я, калі на катоў азіраўся, я не заўважыў, прапусціў момант, калі яна сказала, дзе канкрэтна забраць. I will put some wine on the boil while you are away. Thank you so much. You're Я магу welcome, пераспытаць яе? child. Run along now. Wait, how do I get to the market? А, на рынок, The усё quickest добра. way would be through Old Town, but they've closed it off this morning. You'll have to go the long way around. Walk east towards the tower. When you get to the tower square, go south. That will take you onto Iread Avenue, which leads all the way down to the south gate. East, then south. Okay, thank you. Не, Вячеславыч, там няма, не атрымаецца свае запыты рабіць. Там максімальна простенька зроблена і прасунуць свае дадатковыя яшчэ штукі не атрымаецца. Усё у гэта самае, усё даўно выпраўлена. О, гэта вось гэты чэл шчаслівы ходзіць. О, блін, я ў іншую лакацыю перайшоў. У папярэдні раз вежы і вось гэтых ардзінцаў, альбо як яны, арідны, не запомніў назву, карацей, іх не было. І вось гэтая вежа, гэта зусім па-за межамі таго, што звычайна мы можам пабачыць у гэтым сусвеце. Я кажу, можете не напружвацца, забейце. Don't mind me, good sir, madam. I'm just a poor old blind bastard with nowhere to go and nothing to eat.
Оп, яшчэ машыны. Вось глядзіце, якая справа. Давайте вельмі важны момант увогуле такога будаўніцтва сусветаў мясцовых, так, а іх асаблівасці. А я чаму не магу скарыстацца? Ось. He seems to be in a hurry to get somewhere. Карацей, асабістасці сусветаў. Калі ў Старке ёсць тэхналогіі, то ў Аркадзе ёсць магія. Гэта два сусветы, якія наўмысна былі падзелены на два кавалкі, каб захаваць яго. Таму што калі яны разам, тэхналогія і магія знішчаюць сусветы. Просто, ну, чым больш карыстаюцца і тым другім у адным сусвеце, то тым больш верагодна, што нешта пойдзе не так, і баланс, ну, і сусветы як бы разваліваюць. Ён сам сябе знішчае, паядае. Вось. І каб выратаваць яго, прыляцелі цмокі. Нейкі мужик. І тут дорога заблокаваная. Зараз ён доскончыць з кат-сцэнай. Дык вось. Што я? Где я? Дык вось, у нас сусвет Аркады, сусвет магіі і сусвет... гэта, па сутнасці, спецыяльна раздзеленая зямля на два кавалкі. Спецыяльна, каб захаваць абодва сусветы, то бок, ну, пакінуць усё. І ў выніку ўся магія адправілася ў адзін бок, уся тэхналогія адправілася у першы, ну, там, на два кавалкі, карацей. Але якая праблема? Гэта ўсё, гэта не простае такое дзеянне. Каб усё гэта замацаваць і трымаць разам, трэба спецыяльна гэта, ну, балансаваць. Таму што трохі магіі можа трапляць у наш сусвет, трохі тэхналогіі ў іншы сусвет. Карацей, захоўваць баланс паміж двума сусветамі, каб яны як бы не прасочваліся, так? І таму, калі ў сусвеце магіі пачынае з'яўляцца занадта шмат тэхналогій, гэта праблема. Это просто сам па сабе факт праблема. Нельга дазваляць гэтага. Але гэта адбываецца. Мы прям назіраем індустрыяльную рэвалюцыю ў сусвеце магіі, і гэта не парадак. Усё можа вельмі дрэнна скончыцца, таму што баланс патрэбна захоўваць. The traffic appears to be backed up. No one's getting through. Make a donation to the welfare of old blind Bob, and you'll receive... Песня Зоі Аркаша пра Аркадію. Магчыма. Трэба добра прыслухацца да тэкста. Там 100% ёсць падказкі для праходжання. Я ўпэўнены, там ёсць, карацей, вось гэты пазл музыкальны, які мы ў пачатку рабілі. Вось. Ну і гэтая вежа, я кажу, гэта ўвогуле іншая культура тут. Гэтыя папрыехалі, я думаю, яны прывезлі сюды сваю These культуру. guards really stick out. You can tell they're not from around here. The construction of our glorious tower will soon be complete. Ну вось, яны будуюць сваю цудоўную вежу, амаль скончылі. Хлер вы яе будуеце. They say there are new recruits on the way. I'll be glad to see some fresh blood around here. Так, у мяне такое адчуванне, я магу памыляцца, але у мяне такое адчуванне, гэта якраз таки адбываецца на месцы, дзе быў рынак раней. Таму што, ну, я як бы не ўпэўнены, у якой частцы горада яны пабудавалі гэтую вежу так-то. Only Trueborn are allowed inside without an escort, citizen. You'll need the proper paperwork if you seek an appointment. Ну добра, нас унутр не пусціць. Я тут усё паглядаю. Таму што чаму бы не. Я разумею, нас зусім не туды адправілі, але паглядзець-то цікава. Так. Сюды нельга забрацца. Пусціце. Не адчыняюць. Ну ладно. Адбудавалі тут сабе Аркадія Сіті. Ну шо?
браму з нагі, дык глядзі, мы проста абіраем сабе ворагаў, якіх мы можам перамагчы, мы б'ем слабых. Калі мы бачым, што... Калі мы бачым, што дастаткова слабая дзвер, мы яе пінаем. Просто таму, што мы жорсткія, такія агрэсіўныя. Не, гэты дзверы занадта вялікія. Яны нам могуць яшчэ ў адказ набіць твар. Трэба асцярожна. Зможа зайсці куды-небудзь? Нельга. Не, нельга. Нас нікуди не пустять. Вывески ёсць. А чаму рынок такі маленькі? Калі вы памятаеце, у першай частцы, ну, падаецца, што, ну, я так і думаю, карацей. У першай частцы рынок быў велізарнай штукай прямо перад, там вежа таксама была, але яна была не такая гіганцкая, хутчэй за ўсё перанеслі вежу поўнасцю. Ну, як бы, карацей, тую вежу разбурылі, можа быць, нават. І рынок адтуль пераехаў. І ўсю тую тэрыторыю занялі, ну, вось там лагеры, гэтыя палатачкі. Hello. Ha, what a wonderful morning we're having. How may I be of service today, young lady? Ты продаешь? Мне специи потрібно. Mulled wine. Yes. Oh, Ben Rime boils the best cauldron in town, she does. Absolutely wonderful. I'll have them sent right up. Fantastic. Next. Hold on. Ben Rime needs the spices right now. You can just give them to me and I'll deliver them for you. Why, yes, I could give Ён можа даць нам спецыі, але... Wonderful idea. Saves me from having to deliver them, doesn't it? Fantastic. No problem. None at all. Except... Except what? Давай. There's a tiny problem. Nothing major, nothing that can't be solved. Why, it's barely worth mentioning. You see, the thing is... Ага, у яго ўвогуле няма спецыі сёння з раніцы. Чаму? Isn't this the spice store? Ben Rime told me to go to the spice store. Well, then you've certainly come to the right place. I sell spices and little else. In fact, I'm the exclusive distributor. Ну давай, чел, у чым праблема, чым дапамагчы? It's just that, well, my delivery is a tiny bit delayed this morning. Really? How delayed? Oh, I'm sure it'll be here any quite a bit, to be honest with you. Ні халера ў яго не прыязджае. У яго дастаўка гэтых спецый затрымалася. Магчыма, гэта звязана з той коркай, якая каля карчмы знаходзіцца увогуле. How delayed is quite a bit. I'm sure it won't take more than a few hours. Excuse me? Некалькі гадзін. Добра. Before lunchtime, I'm sure. Or by tea time. If he's not here by dinner time, I'll eat my left shoe. I really do need those spices. Like, now. I wish I could be of more help, young lady, but as long as the ghetto's closed, the carriages are stuck in Burrow Crook. The ghetto? Oh, you're an out-of-towner. Welcome to Marcuria, etc., etc. Wonderful, wonderful. So what about the ghetto? Right. Well, the Azadi have set aside a section of Old Town for the Magicals. А ё-моё. They can be with their own. We don't bother them, they don't bother us. Fantastic. Wonderful. Why can't the carriages come through? Яны зрабілі гета для магічных істот. Once in a while, the Azadi help the Magicals weed out undesirables. They close the ghetto down, search the buildings for criminals and contraband, a sort of spring cleaning, if you will. And your supplier is stuck in, what, traffic? On the other side of the ghetto, up Burrow Crook, towards Coldstone Gate. Why, right below the Journeyman. I just came from there. Right. So you'd... Wait. Why don't we help each other out, eh? If you pick up my delivery of Mrs. Mullen's mixed spices, our specialty, and bring them back here, I can give you Ben Rime's order. Ладно, мужик, давай. Глядзіце, карацей, дакладна, та корка, якая каля карчмы знаходзіцца, вось там знаходзяцца гэтыя спецыі. A decent fellow at heart. He'll be up Burrow Crook, right below the Journeyman Inn. You
You can't miss him. Ask him for Mrs. Mullen's mixed spices. He'll try and get some money from you, but the order's been paid for already. Guy with a beard, wagons, burrow crook. Okay, I'll try my best. Ну, поїхали тоді. Нам потрібно у вуглі у одворотний бок повністю бігти. Fantastic. Ну, чудово. Давайте вже доділбємося до усіх, хто тут є. Good Ми це любимо. morning, dear. You look hungry. Do you want some soup? All profits go to the refuge. We shelter and feed the homeless and the penniless. No, thank you. I'm not hungry. Very well, dear. Come back if you change your mind. Угу. Добре. Добре, добре. Оу. А ти кудись веде? Так, веде. Закинута нейка частка горада вельмі. Яшчэ як турма выглядае там. Але мне не сюды давайте, гэта не па квесту. Цікава, што можна хадзіць па тыпу участкі, якія нам па сутнасці пакуль не These патрэбны. doors and windows are all locked or boarded up. Does anyone even live here anymore? Так, тут рыба. Ты, хлопча, ты не жадаеш пагандляваць? Ага. Угу. Да, гэта крама амаль, ну, гэты рыначак амаль закінуты. I'm here to pick up some necessities. I know there are much better markets in town, but I live up Crab Bend, and this is convenient. The Azadi have brought us peace and prosperity. So what if there are soldiers everywhere? I think it's a small price to pay. А ззаді? Nothing to see here, citizen. Move along. Нема на што глядзець. Што там? О, там жывёлка нейкая. Ладно. І тут мяне не пусцяць, так? Добра, і ў гэтым напрамку гета. Я могу бегаць. Why is it closed? We're cleaning out the trash, confiscating contraband. Magicals don't have any respect for the law. Я могу бегать. The ghetto's closed. Ладно, уже больше кацан, давай такого не повторить. Побегли назад полностью, в шлях. Здесь кто-то у центра? Не-не-не, я думаю... Так, знову нечто відбувається. He was caught inside the ghetto, selling medicine to the Magicals. You know what that is, don't you? Treason. Treason against the Empire, and Sadir that have your head off. In a second. Any humans who get involved with the Magicals are traitors to their race. That might not warrant an appointment with the Blade here in this goddessless city, but we'll find a way to get you shipped off to Sadir. Move it! Гэты чел прадаваў медыкаменты у гетта, і за гэта здрада, і карацей яго адправіць у Садзір, я так разумею, гэта іх краіна. Наколькі памятаю, Садзір узгадываўся таксама. Ну вось, па-моему, гэта ўсё назвы гэтыя былі, проста мы напрамую не ўзаемадзейнічалі з той краінай. Былі толькі людзі адтуль. Ну вось, і там ужо было нейкая праблема пачыналіся. Так, теоретично сляпый Боб. Проходим мимо. Хлопча, ты. Только не кажи, что у тебя яшчэ квест ёсць. Ведаеце, вось гэта па тыпу ускладнення, калі ты збіраўся рабіць адну рэч, табе патрэбна для гэтага зрабіць другую рэч, і ў выніку ты як бы для таго, каб палячыць гэта самае больны зуб, перабіраеш карбюратар у машыне. Ну вось па тыпу такога. Каб набыць лямпачку там. Вось такое. Вось табе яшчэ десятак спраў для таго, каб зрабіць адну рэч. Так. May the six grant me strength. As if this morning hasn't been trying enough. And what do you want, girl? On second thought, don't tell me. I'm not in the mood for idle chatter. But Magicals? Damned ghetto rats.
And those rebels, more like terrorists if you ask me. Not a day goes by without them troublemakers making trouble for the rest of us. They should stick them on a boat and send them out to sea, so as they don't bother honest humans trying to make an honest living. Call themselves freedom fighters, the terrorists do. But it's because of them that I'm stuck here. Again! Freedom? Freedom for who? From what? It's not like the Azadi are keeping us imprisoned. In fact, life's a damn sight better than it was before they came. If this is oppression, I don't want to be liberated. Listen, Ye gods, I mean goddess. There's only one. Blessed be her name, etc. You are so annoying. Listen to me. I just spoke with the spice merchant at the Southgate Market. You'll have to wait until they reopen the ghetto, just like everyone else. Well, he sent me to pick up a delivery of, Mrs. Mullins' mixed spices. What? No, that's, alright. It's irregular, but I reckon I can part with it for a fair price. He said it's been paid for already, and that you'd probably try to weasel more money out of me. For the love of... I'll just tell him we'll sort it out when I get down there. Mind you, it could take a while. Doesn't look like they're reopening the ghetto anytime soon. I'm sorry, but he said he needs the spices right away. He's out of stock. I keep hearing this buzzing sound in my ear, but I don't see any black flies around. Only you. You can ignore me all you want, but I'm not leaving. Давай, мужик, давай уже свои специи. You should try mine on for size. By the Mojals. I mean, by the grace of the six blessed be their names. If you'll leave me be, I'll give you the bloody spices. And now, for the love of the goddess and for the sake of my sanity, let me be miserable in peace. Absolutely. Won't bother you again. Thank you. Давай, отдал нарешті. Почекайте, коли у меня специи уже есть, то навошта мне отдавать их на рынку, правильно? Я же могу просто так пойти и отдать их. Анна, давайте сходим. Такие уже душные. Я спадзяюся, я правильно, ну, як мінімум той чел на ринку сказав прийсці да яго ў першую чаргу. І потым ён аддасць нам спецыі. Я спадзяюся, зараз я лухтой не займаюся і мог адразу бегчы ў карчму. На, трымай. You're back. How wonderful it is to see you again so soon. Have a nice day. Так. Why, thank you. And you... Не, почекайте-ка. На. Hey, I got you spices. Ось твоя спеція. That's wonderful. Fantastic. What spices? Ти очмурел? You asked me to pick up your spices, remember? Yes, yes. Ah, yes, I remember. Mrs. Mullins' spices. Oh, goodness me. Thank you, young lady. How indescribably wonderful. You're welcome. Now, about Ben Rime's order? Hmm? Who? Ben Rime. Oh, yes. 1 pouch of Mrs. Mullins' mixed spices for the best mulled wine in Marcuria. Thank you. Fantastic. Wonderful. Enjoy your day, young lady, and do come back. Скотські ці ірландські. Той чел, ти про... Ну, з яким ми розмовляли? Хутчэй шотландські, мені падаецца. Адзінае, што ён па тыпу акцэнт рабіў, але шотландскіх словаў не выкарыстоўваў, таму складана сказаць дакладна. Але зноў жа я як бы не такі майстар прям па акцэнтах. Новогрудскі. Так, нормально, мы реально кур'ер. Вы думали, мы у Death Stranding спыніліся гуляць? Вось мы, карацей, гуляем у Death Stranding. Усё доставы і доставы. Hello? What?
It wasn't easy, but I got the spices. It took you long enough, child. Did you get lost? No, but I had to do a lot of running around. It doesn't matter. I have the spices now. Good. There's a pot of red wine in the kitchen. Mix the spices in, let it boil for a while, and you have mulled wine. Thank you so much. I appreciate all your help. Well, you look like you need all the help I can give you, child. Я шчыры, я ведаю, ну, ірландскі я даўно не чуў, ну, ірландскую мову і ірландскі акцэнт. Як мінімум, ты ірландцаў, якіх я чуў апошнім часам, за апошнія 2 гады, гэта у іх, па сутнасці, няма акцэнта ніякага. Ну, калі ёсць, то я яго не заўважаю абсалютна. Мне складана сказаць, што каб у іх акцэнт быў. А вось шатландцаў я чуў часцей апошнім часам, і акцэнт іх памацней, і вось якраз такі той чэл у завулку, які гандляраў, ён падобны, ну, прям падобны. А вось гэты, які чэл працуе, ну, там, гэта, тэарэтычна сляпы Боб, я не пазнаю, я не ўпэўнены, які ў яго. Таму я скажу, што хутчэй за ўсё чэл у завулку, ён шатландец, хутчэй. Вось, але з сляпым Бобом, тэарэтычна сляпым Бобом, выбачаюся, я не вельмі ўпэўнены. Так, яна сказала вось яно. Стартавала нам. Так, специи додать. Ой, не то. Давай. Специя додать. I've added Mrs. Mullins's mixed spices to the wine. That should be it then. Mulled wine. Мне что потрібно набрати, так? Так. Апошнія ірландці, яких я чув, розмовляли як оложик. Гэта вось гэты фільм Ніл Кап. Я не дабіраўся, хацеў бы на фоне яго, можа, паслухаць пра ірландцаў. Падаецца круты фільмец, вельмі актуальны для нас. Ну, яшчэ і кухар, усё адразу робім. Ратавальнік сусвету. На. Mulled wine made with Mrs. Mullins mixed spices. Ah, the sweet scent of Mrs. Mullins and Riverwood Red. Give it here, Petal. Let me take a swig. Чел, ты расскажешь, где знаходится Мінструм Магда? А ён такі, а я не ведаю, выбач. Дякую тобі великий за вінчик, забывся. Ah, by the balance that hit the spot it did. I'm most grateful, Petal. You've earned yourself a silver star in Blind Bob's book. Glad you liked it. It wasn't easy getting it. Without the journey, the reward isn't half as sweet. That's, what's her name, Old Chestnut round these parts. Still as true as the sky is green. Але небеса не зеленые. А, блин, яшчэ один закылённый ён атрымаў сабе. Карацей, ён па-іншаму, ён храматычны заклён яшчэ нейкі атрымаў сабе, ляснула па яму, і ў выніку ён кожны дзень бачыць па-рознаму небёсы. Ён такі, о, гэта такая ж праўда, як і неба зялёнае. В сэнсе зялёнае. Ну, сёння яно зялёнае, нічога не ведаю. Hi there. Alms for a poor. Oh, ha! It's ye. What tidings of joy do you bring me this time? Давай, рассказывай. Do you know where I can find Minstrom Magda? Oh, he knows her, Blind Bob does. He knows her well. Nice lady. Best sort nut soup south of Lame Bastard Hill. Do you know where she is today? Oh, she moves around, Magda does. Ain't seen her round here in a while. You might try asking someone other than Blind. Што, серьезно, когось іншого спитати? I don't know anyone in the city. Well, you might have more luck asking Crazy Clara. Lives up Crab Bend, Clara does. Клара варіантка. In view of Friar's Keep. Crazy as a turnip, Clara is. But she's also got a scout wing's eyes. She knows more than she lets on. Почекайте-ка, а ще раз. Where can I find this Crazy Clara? Ще раз, де вона? You can usually find her on Hangman's Span. That's up Crab Bend east of Southgate, towards Friar's Keep, the prison. Біля турми, коротше, в цьому напрямку. Thank you, Mr. Bob. Oh, just call me theoretically. We're friends now. Тобто така правда, яка змінюється щодень. Ти зрозумів. Ти вельми докладно зрозумів.
Атрымліваецца, не, мінстр Магда не ў вялікім будынку. Ну, як казала і карчмарка, так і вось гэты жабрак, яны казалі пра тое, што мінстр Магда ходзіць. Ну, яна, тыпу, не застойваецца надоўга на адным месцы, таму трэба шукаць. Ось. І калі карчмарка сказала, што слепы Боб павінен ведаць, дзе яна знаходзіцца, то слепы Боб такі, ну, яна шмат ходзіць, я не ведаю, паспытаю у вар'яткі Клары. Зноў машыны гэтыя, якія тут абсалютна нечаканыя. У бок турмы альбо сюды можна. Што сюды? Нельга? Нельга. Ну, давайте сюда. Ступаем. Вар'ятка Клара. Так быццам у них тут не жыве. Так, а дзе вар'ятка Клара? А, вось яна. Так? Ты вар'ятка Клара? That must be Clara. She certainly looks the part. Hi there. Are you crazy? Are you Clara by any chance? You've been a bad girl, Clara. You'll have to be punished. My baby, my baby. Gone, gone, gone. Добре. Слепого Боба. Ведаєш? You know, theoretically. Near burn me eyes out, wee lad. Where's me bag? My baby. Blind Bob's your baby? Pretty thing, so pretty, my flower, but she has to be punished. All gone, all gone. Добре. Вона нормально так звертіла. But you're not talking about him, are you? Baby, my baby, my baby. So you lost something? Or someone? My baby. Yes, that part I got. Your baby. Is it a child? A pet? Westerlings caught him in a net, just like a butterfly. That's illegal, that is. Can't have that now, can we? Boxed him right up. We'll take care of him, put him to sleep for you. Pretty thing. Poor thing. My baby. Забрали і, хутчэй за ўсё, забілі кагосьці. Хутчэй за ўсё, альбо не зразумела каго. I'm guessing there are stranger pets in this world. No stranger. Best friend. You'll never have friends. You've been bad. No, please no. My friend. You said the Westerlings took him. Who are the Westerlings? The ghetto's closed. Stand back. What's that you've got there, eh? Hmm. Give us that thing right now. The soldiers took him. What did they do with him? We'll take care of him, we will. Яна кажа іх пра іх як пра заходнікаў, але калі я не памыляюся, тут усяго два кантыненты, і яны адзін на поўначы, другі на поўдні. Ну, і з першай часткі, наколькі я памятаю. Я не разумею, чаму яна іх называе заходнікамі, але, можа быць, на гэтым кантыненце яны з захада прыйшлі. Потому што, па-мойму, вось гэтыя чэлы усе яны з поўдня. Don't say that. We'll find him, okay? Не зразумела. Hello again, Clara. My baby? Not yet. But I'll try my best, okay? Ну, я нават не веду, дзе шукаць яе. I don't want you to try your best, Clara. I want you to do your best. Gone, gone, gone. Ну, карацей, жывёлку ёй знайсці яе. Альбо што яна там згубіла, мы так і не ведаем. І дзе шукаць? Я нават не ведаю, адкуль пачынаць. Па дамах давайте пойдзем. Hey, you can't go in there. А, вось тая жывёлка, дакладна. Ну, дакладна ж. Я ж бачыў там вось. Нейкую істотку, правильно? That must be Crazy Clara's pet. It's really cute. Хутчэй за ўсё вось оно і ёсць. Мне туды нельга, я туды і не траплю, правильно?
stay away from there. Треба ніяк увагу його відтягнути. Мужик. The south gate was where all the business from the harbor came. Може ніяк. Я навіть не ведаю. Hello again, dear. Did you change your mind? Would you like a cup of soup? No, thank you. Very well, dear. Ладно, не вельми допомагає. Може з іншого боку ніяк подійти. Я щиро не пам'ятаю. Так, тут велика стіна, тут не потрібно. Техніка тут увогуле настільки не до місця виглядає. Типу старі домики такі, звонку така ось. Чернотінь. О, я можу ось типу за гэтай пачварай пройстися, пакуль яна проходить? Опа. Ха-ха-ха. Цудоўна. Ладно, не пачварай, жывёлкай гэтай. Оп. Опс. Не, ну само, гэта не мы. Пашлі адсюль. О, у мяне ёсць магчымасць падкрадвацца нават. Заўважылі? Ось. Опа. Але гэта капец, як павольна. Ну што, жывёлку вярнулі. I see you got your baby back. Safe now. You're happy. So happy. I'm glad. Look, I'm trying to find Minstrom Magda. Do you know where she is? Magda? Where is Magda? That's what I need to know. Please, could you Эй, try and ласка, focus for a дзе яна? second? А то нас уже посылалі туды-сюды для гэтага. Cup of soup, Clara? Says the soup lady. О, блін, зараз яна суп жадае. Right you are then. Salt nut soup, our favorite. What do you mean? Oh, soup lady, as in soup kitchen. She runs a soup kitchen. Soup. Soup for the poor and homeless. Warm and thick with peas and carrots in it. And not only peas and carrots, but dubious lumps too. Where is Magda's soup kitchen? I go down there every morning to have my soup. I do. She's nice, she is. The soup lady. You ask her nicely, I'm sure she'll give you a cup too. Down where? The market? Да я ведаю дзе. We're just down the street, Clara, at the Southgate Market from sunrise till midday every day. You come by any time, you hear? That's right. The soup kitchen. I pass right by it. Thanks, Clara. Take good care of your baby, okay? He's a beautiful pet. Wave goodbye now. Wave goodbye, little one. Добре. Ідем. Давайте. Отдавай. Отдавай суп. В особенности мы просто бегаем и выконваем такие вось мелкія штуки, але яны знаёмяць нас з сусветам. Для мяне гэта было кайфова. То бок зараз я трошки такі, о, блин, ну, просто ганяюць нас, доганяюць. Типу яна Минструм Магда? Да ладно. Так вось, карацей. Што гэта яна... Зразумеў, што гэта яна Минструм Магда. Так вось, глядзіце, якая справа. Я раней... Ну, калі я праходзіў першы раз, мне было кайфова, што мяне ганяюць насамрэч па мелкіх гэтых штуках, таму што я не ведаў сусвета. Мне было ўсё цікава, тыпу, і што тут адбываецца, як я тут апынуўся. Я бегаю, хоць і выконваю нейкія неважныя рэчы, але я... Калі у арыгінальным, ну, у аркадзе атрымліваецца... Не аркадзе, выбачаюся, у Старке.
мы бегалі там выконвалі нейкія шпіёнскія штукі, там нешта халерненькае адбывалася. Тут магічны сусвет з не халеры просто. Для мяне вельмі здзівіла наяўнасць яго. Я пакрыху яго даследаваў, такім чынам мне далі як бы час абжыцца, зразумець, як ён працуе. Пры гэтым у адрозненні ад першай частцы Dreamfall, ну ён The Longest Journey просто называўся. Памятаеце, як там было паглыбленне ў гэты сусвет? Такія: о, вот ты толькі што тэлепартнуўся, ты не ведаеш, што адбываецца, на табе карацей на 30 хвілін просто бэкграунда сусвета і праблем яго. Просто 30 хвілін табе толькі расказваюць, там нічога не паказваюць, просто расказваюць лор, і ты такі: што адбываецца? No, thank you. Are you Minstrom Magda? Shh, not so loud. There are ears everywhere. Who are you? What do you want? Так, гэта I'm just Minstrom Magda. looking for Minstrom Magda. I don't know any Minstrom Magda. There are no Minstrom in this city. Not anymore. But I was told that Minstrom... Like I said, there are none left. I didn't know that. I don't know anything. I was just told that Magda could help me. And who, pray tell, told you that? Вона гэта сказала карчмарка. The innkeeper at the Journeyman. Oh? And who would that be? Яна Бенрима Сальмин. Her name is Benrime Salmin. I see. So Benrime sent you to find Magda. Now why would she do a thing like that? Because I'm not from around here. That much is quite obvious. Very well, dear. I do believe that you're as lost as you seem to be. I'm Magda. Just Magda, mind, and you would do well to address me as such. Either that or Ma'am. No titles, no honorifics. Rime ought to have made that clear to you. I will try and assist you with any questions that you may have, and maybe even point you in the right direction. Добре, я так розумію, раніше вона займала нейкую важную посаду, а зараз просто ховається і ось суп для бідних розвозить. Ось. Тому що яна шифтер. Так, я думаю, що коли б яна сказала, що яна шифтер, розмова би пайшла хутчэй, але яна не ведае, што такое шифтер, і для яе гэта ні халера не значыць. Чому перше імя не казаць? Ну, ось этот титул. And it's a position I no longer hold. It belongs to the past. And I don't wish to speak of it here where the walls have ears. Давай розповіді нам про Азаді. Трошки більш про Сусвет. Вось гэта армія Тайрена. Вось гэта падзеі першай часткі. Мне зараз трошки сполучаецца, калі я правильно памятаю ўсё. Тайрены, ну, карацей, вось там, типу, прыйшлі якраз таки. Зараз. Перед тым, як мы далей пойдзем, калі я правильно памятаю, якраз таки, яна сказала 10 гадоў назад. 10 гадоў назад, хутчэй за ўсё, адбываліся падзеі з April Ryan, і тады армія прыйшла, не памятаю, армія, якую, па сутнасці, накіравалі, там, была культ, нешта такое, вось, які спрабаваў аб'яднаць, парушыць баланс і аб'яднаць два сусветы. Яны былі, як бы, заснаваныя двумя групоўкамі, ну, і зараз я лор ужо ўзгадываю. У двух сусветах былі свае ахоўнікі. То бок на адным баку і на другім баку засталося. Я не памятаю іх колькасць дакладную. Вось. І яны
якраз такі гэтыя, ну, частка з іх якія на баку магаў засталіся, яны пажадалі парушыць баланс уніку. Некаторыя з іх там альбо яны наткнілі кагосьці, нават не памятаю гэтых дэталяў, таму што яны ўсё роўна прагаворваліся ў гульні, не паказваліся, і мы як бы ўсё роўна назіралі падзеі ўжо пасля таго, як адбылося. Вось. І карацей, яны заснавалі такую як групоўку, царкву у сусвеце, у нашым сусвеце, у нашай палове сусвета, якая якраз таки займалася тым, што спрабавала людзей наткніць на ідэю аб'яднання сусветаў і што ёсць, ну, карацей, на ўсё, што будзе парушаць баланс. Адно з такого парушэння баланса было якраз таки нападзенне на гэты горад. Ну, ось. І вось гэтая армія накіравалася сюды. І выклікалі, з гэтага горада выклікалі дапамогу сюды, каб абараніць яго. І вось гэтыя азаді, яны прыйшлі дапамагчы абараніць горад, але, як яна пісала, яны прыйшлі дапамагчы, і яны тут засталіся. Вось. А яна, Мінструм Магда, яна адна з ахоўнікаў, а наколькі я памятаю, ахоўнікі, гэта якраз такі сентинелы гэтыя. Гэта тыя, хто якраз такі падтрымліваюць ахоўнікі баланса, наколькі я памятаю правильно. Толькі вось Мінструм Магда я ніякай не памятаю раней. Я памятаю, што там быў дзед нейкі і яшчэ адзін бібліятэкар. Вось, адзін і два персонажы, якія звязаныя з ахоўнікамі. Можа, я памыляюся, ўжо не памятаю. Why did the innkeeper tell me to see you? Most likely because I have assisted travelers like you before. But the times have changed. Mercuria has become a very dangerous place for people like yourself. For me too, but I belong here. You do not. You think? I just want to go home. And so you should, with haste. There's no adventure to be had here. Not anymore. So there's nothing you can do for me? Like I said, I will assist you with any questions you may have, and I will point you in the right direction. But that is all I can do. Ну, па сутнасці, яна не той, каб нам шмат чым можа дапамагчы. У нас ёсць два варыянта. Так, ну, два варианта по типу, як домой добраться и домов, и як знайсці Эйприл Райан. Давайте я хутенько загуглю Мінструм Магда, тому що мені цікаво, як яна у першій частці, у який момент яна успливала. Мінструм Магда. Мінструм Магда. Моделька, так, моделька з'являється у Dreamfall. Ну так. Это не то. Ахоўнікі. Орден баланса. Мінструм альбо бацькі. Так, старое рэлігійнае, то самае, групоўка, старая рэлігійная групоўка, які назіраюць за балансам паміж магіяй і навукай. І вось яны драйкінамі былі заснаваныя. Ну то вось оно. 3 ранга. Іструм, Мінструм і Веструм. Іструм гэта пачатковы, Мінструм гэта ўжо такі больш дасведчаны, і Веструм, я так разумею, майстар-ахоўнік. Самы высокі. Ну ладно. Конкретно яна ў першай частцы не з'яўлялася, яна не ўзгадваецца нідзе. У нас хутка будзе скончвацца галасаванне, у нас засталося ўсяго 10 хвілін. У нас зараз на першым месцы Divinity Original Sin 2, і дзесьці недалёка ад яе павінна быць гэтае самае Alien Isolation, тому што так я як мінімум учора глядзеў. Дайце мне хутенька пагляджу, што у нас адбываецца там поўнасцю. Ну вось ужо нават топчык закінулі. Так, у нас, па сутнасці, за адрывам даволі сур'ёзным Divinity Original Sin 2 і Alien Isolation на трэцім месцы з адрывам знаходзіцца The Medium. Першае месца 43 500, другое 40 000 і трэцяе 36 100. В прынцыпе, яшчэ невядома, як яно размяркуецца. Так. Занзара, памятаеце? Там свет таксама падзелены на свет магіі і свет людзей. Але наша мэта як раз наадварот аб'яднаць яго, а яшчэ там феі. Давайте пакуль у нас. Так, я стрыміў, было у нас такое. Дачакаемся канца галасавання і потым зробім невялічкі перапынак.
Так, давайте про дом спытаем, что я наведаю, может я наведаю, як нам вернуться. No, I cannot. It's too dangerous. But I can point you in the direction of someone who might be able to help you. You will need to enter Old Town. They call it the Magic Ghetto these days, after our protectors rebuilt the wall. The entrance to the ghetto is across the square. The gate is usually open, but right now the soldiers are conducting a raid. You will have to wait until they open the gates again. Угу. Where do I go once I'm on the inside? Seek out an artisan of the magic craft. Their skills have been mostly outlawed by the Azadi, except inside the ghetto. A practitioner of the craft might be able to help you draw on your latent talents to open a gateway. But be careful. If the Azadi were to learn of your origins and powers, they would show no mercy. You would be sent away to stand trial. They fear magic, these foreigners. They are doing their best to control it, and everyone who uses it. And I fear they may be succeeding in their endeavors. Глядите, який розклад. Блін, я не усі розмовляють, мені нема моменту. Яна відправляє нас у гетто, тому що там хтось, хто володає магією, може нам допомогти, теоретично. Тобто там може бути подобний чоловік, який просто допоможе нам відчинити браму назад додому. Але гэта вельмі небяспечна, тому што ззаді, як толькі увогуле, калі ззаді даведаюцца, што мы ўзаемадзейнічаем з гэтымі самымі, з магічнымі, так, ужо праблемы будуць. Калі яны даведаюцца адкуль мы, што мы са Старка, то нам увогуле дакладна кабзда. Нас дакладна пацягнуць карацей у турму. Так што трэба быць вельмі асцярожнымі, як чым менш людзей пра гэта ведае, тым лепей. Так. Давайте яшчэ раз гэта жа гляну пойдем. Ну так, яна просто паўтарае ўсё гэта. Ну і зараз пакуль рана, таму што яны закрылі гетта, там зараз нешта абшукваюць усё. Так. Нехай распавядзе пра гетта. Now it's a prison. All magical peoples in Marcuria have been forced behind those walls to protect them from the humans. At night, the gates are closed, and there are often raids and homes are turned upside down. Good, honest people are arrested and... And what? They are taken away, never to be seen again. The Azadi call them terrorists. But they are shopkeepers and tailors and poets. The only terrorists here are... But no, we do not speak ill of the Azadi. They have done... Ну, короче, її позиція, в принципі, зрозуміла. Я на боку тих самих повстанців. Ось, а ззаді для її терористів, які запихують людей у турми. Так... Про April Ryan, може, я на нічто чула. Do you know anyone by the name of April Ryan? April? I may have heard that name before. Такой, о, ну не ведаю, може бути і чула. I don't know. I need to find her. Докладно чула, We have something in 100%. common, and I think she's in trouble. And you intend to save her? How do you propose to do that? I don't know that either. I just need to find her. Well, I apologize, but I cannot help you there. О, ну вибачаюсь, не можу тобі допомогти. Там ти, блін, звучиш максимально подозріло. 100% я навідаю. Thank you. You watch yourself out there. Don't get in the way of the Azadi soldiers. If they knew whence you came. Угу. Ну добре, позбігаємо Азаді, інакше нас самих відправить. Невідомо куди. Ей, мужик, що? Що таке? Это ось цей хлопець був у карчмі. What do you want? I hear you're looking for a way into the ghetto. Who told you? Oh, wait, weren't you at the inn this morning? Not here. There are soldiers around. Follow me. I'm not following you anywhere. But I can show you a way into the ghetto. Just hold on a minute. Who are you? My name is... It's Warren. Черв'яку його ім'я. That doesn't exactly inspire trust. What are you talking about? How do I know I can trust you? Back at the inn, I heard you say the name... April Ryan.
You know her. I may know how to get in touch with her. You do? How? You'll just have to trust me. Добро. If you overheard me talking to the innkeeper, you know I'm not from around here. I can't just follow any stranger I meet on the street. I mean, how do I know you won't lead me into a dark alley, knock me out, tie me up, and drag me into a basement somewhere? I promise I won't drag you into a basement. Besides, what choice do you have? You're stuck here, aren't you? I'm the only one who can take you to April. She's the one you're looking for, right? Okay, fine. So I don't have much of a choice. But if you're lying to me, I'll scream. I can scream pretty loud. I'm sure you can. I promise, no basements. Ага, наконец той час, где ты сбиваешь нас и связываешь. Наконец под этих самых подвалаў ён абяцае, што нічога не будзе. Карцей, ён правядзе нас у гетта. Але давяраць яму, ну, не той, каб ёсць нагода. У нас до конца голосования меньше за 3 хвилины, нагадываю. Цудовно, блин. Careful, Siobhan. She's a screamer. Raven will be pleased that we bagged us a spy. Ага, я надеюсь, что шпион. There's no question about it. She's a spy. She does not look Azadi. Like that matters. You can't tell and you can't trust anyone. Let's get rid of her. Ну все, цудовно. All I'm saying is let's not take any chances. She might have a tracking spell on her for all we know. I would have detected it. There's something peculiar about her, but no magic. Peculiar? What did I tell you? She's a spy, all right? Come on, let's get rid of her. Quiet. I'll speak with her. Alone. What? Why? Bryn, don't make me lose my patience with you. You need to trust me. But Bryn, come. Now. Fine. Fine. But don't say I didn't warn you. So, А вы че, Эйприл? questions about me. Where am I? Who are you? I'm asking the questions here. Wait, you're April, aren't you? I recognize you from the picture. What? What picture? A picture of you and your friends. Charlie and Emma. I was in your old room at the in the border house in Newport. Charlie told me about you. That you disappeared and that... Whoa, slow down, slow down. You know Charlie and Emma? How's that even... Так, дошло. I only just met them at the fringe. Давайте, зараз размова может быть не вельмі зразумелая. У нас, до речі, осталося апошнія секунди уже голосування. У нас менше за 30 секунд. Так. Эйприл так само легко признать по макияжу. Но мне падаецца, гэта яны типу адразу з макіяжам просто телепортуюцца і не могуць яго зняць. Магічны макіяж ён прыходзіць да іх. На Alien Isolation яшчэ 900 отправляецца. Калі вы жадаеце тут пазмагацца, пошла бойка, разня пошла. Апошнія секунды. Яшчэ на Divinity, яшчэ на Alien Isolation. І на Странір. Раптоўна. Кто у нас пераможца? У нас пераможца Divinity Original Sin 2 48500. На Alien Isolation крыху не поспела. Ось, зусім крышачку. Самая разня под конец пачалася. Добра. Перамагае у нас Divinity Original Sin 2, будем працягваць. Понеслося. Амаль заснайперили. Амаль там крыху літаральна просто не поспела залічыцца. Давайте пра дыялог іх. Яны размаўляюць пра ну, па сутнасці. Мы зараз сустрэлі персонажа, галоўную гераіню першай гульні, Эйприл Райан. Мы гулялі за яе, яна сама таксама з таго ж сусвета, што і Зоі, то бок яны разам у выніку як бы словы, у меня складана са словамі сёння. Яны упершыню сустракаюцца. Яны адну не ведаюць увогуле. Але адзінае агульнае, што паміж імі ёсць, гэта якраз такі тое, што яны нарадзіліся і жылі ў адным сусвеце. Просто Эйприл Райан, яна шыфтер. Эйприл Райан, гэта вось тая, з якой мы сустрэліся. Яна шыфтер. А шыфтер гэта чалавек, у якога ёсць здольнасць да перасоўвання паміж сусветамі па свайму жаданню. Вось.
Пасля падзей першай частцы яна апынулася у ну яна пераходзіла паміж сусветамі, ратавала абодва, спрабавала выраўняць баланс, вось гэта ўсё. Пасля падзей таго, як яна па сутнасці ўжо выправіла гэты баланс, і новы чалавек заступіў на варту і ахову баланса, там, дарэчы, была такая канфліктная трошкі сітуацыя, што шмат хто лічыў, што яна павінна, ну, не той, каб шмат хто лічыў, але падавалася, што яна павінна стаць ахоўніцай балансу. Насамрэч не. Яе хоць так і падавалася, што яна стане ім, яна ўсё ж такі проста паставіла чалавека іншага на гэтае месца, а сама апынулася у Аркадіі, у магічным сусвеце. Пасля гэтага, гэта невялічкі спойлер, але ну, ён як бы далей стане зразумела, яна ў выніку як бы засталася ў гэтай Аркадіі і прабыла. Для яе сяброў Эйпрыл Райан проста ў пэўны момант пачала казаць пра нейкія змовы сусветныя, з яе нешта адбывалася, яна знікала кудысьці, а потым увогуле знікла назусім, і сябры так і не змаглі яе знайсці. Канец як бы падзей Эйпрыл Райан. З гэтага моманту мы яе згубілі. Нам даюць падкіраванне ў другой частцы Зоі Касцільо, якая ўвогуле ніяк не звязана з Эйпрыл Райан, але так сталася, што паўсюль ёсць дзяўчынка, ёй паказваецца, якая кажа ёй знайсці Эйпрыл Райан. Гэта вельмі важна, трэба выратаваць Эйпрыл Райан, вось што кажа ёй дзяўчынка. Чаму яе патрэбна ратаваць, незразумела, што як гэта звязана, незразумела, дзяўчынка ўсё кажа і кажа. Зоі гэта і спрабуе зрабіць, ну як бы яна ёй гэтая Эйпрыл Райан насамрэч не ўпала, але так атрымалася, што ёсць супадзенне. Расследаваў яе былыя, ну былыя Зоі Касцільо, яе былы якраз таки спрабаваў знайсці нейкую інфармацыю, ён там нейкі загавар залез карпаратыўны, і ў выніку яго там шукаюць, ну увогуле паўсюль. Кудысьці ён знік, мы яго знайсці не можам, і ідзем па слядах таго, што ён даследаваў раней. У выніку наш шлях прыводзіць таксама да пакоя Эйпрыл Райан у гэтым самым у горадзе, дзе жыла Эйпрыл Райан у першай частцы. Вось нават у яе пакой прыводзіць нас шлях. У выніку мы апынуліся, мы там аглядзелі гэты пакой, сабралі фота, паразмаўлялі з былымі сябрамі, ну сябрамі Эйпрыл Райан. Але літаральна ў гэты момант яе ловяць там дзве блізняшкі такія, і яны вырубаюць нашу Зоі, і яна ў выніку апынулася, нешта нейкі апарат да яе прыкладваюць, пасля чаго яна апынулася вось у гэтым сусвеце. Вось прыкладна такія ў нас гэты самы расклад. Вітаем, это Ігорый. Давайте зараз невялічкі перапынак, размовы яшчэ будзе, я так думаю, нармальна ім ёсць што абмеркаваць. Я зараз ладжу невялічкі перапынак і ну хуценька паем, і яшчэ адпраўлю рэкламу, таму што давайте пазбавімся ад гэтага прырола на гадзінку хаця бы, таму зараз вярнуся, зараз буду.
Працягваем далей. Так. Не, яшчэ один момант. Літаральны момант. Ой, зараз працягваем. Так. Далей будзе у нас размова паміж Эйприл Райан і Зоі Кастілья. Яны хутчэй за ўсё афігеваць будуць зараз у два бакі, таму што ні адна, ні другая ўвогуле не ведаюць, навошта што гаворка ўвогуле. Ну вось, давайте, паехалі. Back in my world. Stark. I'm guessing you're not a spy. I don't even know how I got here. Last thing I remember, I was at the Fringe. I was going upstairs to make a call, and then black. When I woke up, I was in this strange place, a subterranean city, and there were these creatures. I had to fight them, and all the time I was saying to myself, it's just a dream, Zoe, just a dream. Except it's no dream. I know the feeling. When I first came here, I refused to believe what my eyes and ears were telling me. But you learn to accept the truth. You have to. You're a shifter. You've traveled through the divide between worlds. You're in Arcadia. A shifter? That's what Ben Rime and Minstrom Magda told me. What's a shifter? Зараз паехаў лорнам. You're special. How's that? У адрозненне ад першай частцы, яны не паглубляюцца на паўгадзінныя тлумачэнні, яны такія вельмі коротенька, такія, ну вось гэта так, гэта так. You just do it. Once you learn how, it's like blinking with your mind. But I can't even remember how I got here in the first place. First couple of times, it's hard. It's easier when you're asleep. I wasn't sleeping. At least, I don't think I was. It's fuzzy. I'm sure you'll figure it out. What's your name? Zoe. Look, Zoe, I'd let you go, but I don't want you walking around out there asking questions, drawing attention to yourself. We'll have to put you somewhere safe until you can find your way back to Stark. No, I'm here now, and I need your help. What? Why? Something's happening back in the real world, in my world, and I think you're connected to it somehow. I've been receiving this strange message, like I don't know, a vision broadcast through the wire. I keep seeing a snowy landscape. Яна зараз апісвае гэтую дзяўчынку і дом развалены. Looks like a doll's house. І дзяўчынка кажа ёй, што трэба знайсці Эйприл Райан і выратаваць. Ryan, she says, save her, over and over again. Receiving? How? Through dreams? No, on screens. It's like some kind of static interference. What does it mean? Don't ask me. I don't need saving. You've got the wrong woman. I don't think so. This girl, she led me to your room where I found the picture. It can't be a coincidence. It can't? You're sure about that? Look, Stark's not my world anymore. You got problems, you figure them out. That's what I had to do. I'm done with the saving of the world. Ask someone else. But I'll help you get back. It's either that, or we lock you up somewhere until you figure out how to use your powers. And what do I tell your friends? Tell them whatever you want. The April Ryan they knew is dead. I'm not part of their world anymore. So you're not going to help me? You're not curious to find out why I keep getting these messages about you? What if something big is going down and... Like I said, not my problem. I've played my part. Just leave me alone. Now, do you want to go back or not? I do. Of course I do. Good. Like I said, if this doesn't work, we'll have to make other arrangements. We're going to put you under hypnosis and unlock the part of your subconscious that controls your shifting powers. Lie down on that bed, and I'll be right back. Давайте зараз трошки далей размову їх. Па сутнасці, Эйприл Райан такая, слухай, да цябе дзяўчынка прыходзіць, яна табе кажа мяне ратаваць. Вось твая і праблема. Не да мяне ж яна прыходзіць.
Вось па сутнасці яна полностью адмовілася ад сусвета Старка і полностью застаецца ў Аркадіі. І калі нават нешта адбываецца з сусветам, яна такая: нахрен гэты сусвет, ратаванне яго ўсё задзяўбло, карацей, ідзіце нахрен, не буду я нічым такім займацца, у мяне сваіх праблем хапае, я так разумею, яна тут паўстанне вядзе. Ну, карацей, такое прыкладное яе меркаванне, а тое, што Зоі праблемы, яна зараз паспрабуе дапамагчы ёй вярнуцца назад у Старк, але, ну, як атрымаецца, карацей. А які сэнс у гэтым двукроп'і? Ну, тыпу, я не ўпэўнены. Мне падае, я просто не ведаю. Я прям не магу сказаць, чаму там гэта з двукроп'ем. Яно як бы не тое, каб пра штосьці ўпраўляе, але зноў жа, можа быць так правильно пісаць на нейкай мове імя яе. Працягваем далей. What are you going to do? There's a part of you that knows how to travel. I will help you remember what you have not yet learned. And I'll end up back in Newport. Can't guarantee you that. You might end up somewhere else. Just try and focus on a familiar place. A safe place. So you're not going to help me? You don't need my help. Lie still. What's she talking about? Something's going on back in our world. A good friend of mine's disappeared and you need to not talk. Or would you rather have me lock you up? And I think April can help me find out what's happened to him and why. So why won't you? Because I have enough trouble in my life already. Because I'm fighting a war and because I'm done with your world. Now this is your final chance. Close your eyes. Breathe slowly. Don't speak. Listen to Naane's voice. Ne'a, Amam, Ayan An. Listen to my voice. Let it carry you into yourself, into the secret places in your mind. Ane An, Ayan An, Ayan An. I don't feel a thing. What's this supposed to... Оп. What just happened? I do not know, April An. She did not open a shift. And her clothes... They're still here. Where did she go? I do not know. I have never seen anything like it. Тут адбылося зараз... She was smoke blown away by... Зараз самае дзіўнае ў гэтай сітуацыі ў тым, што нават тыя, хто разбіраюцца, як працуюць пераходы паміж сусветамі, яны такія: гэта што было зараз? Тыпу, што яна зараз зрабіла? Па сутнасці, калі ты шыфтер, ты адчыняеш браму, так, і ты праходзіш скрозь браму. Ну, амаль імгненна, па сутнасці. Вось, гэта імгненны перанос паміж сусветамі. Але тое, што яна зрабіла, гэта просто знікла. Вопратка як была, так і засталася, а па сутнасці ты як пераносішся з тым, што на табе, наколькі я памятаю. Ось, зусім не так, як оно павінна быць. Ось, вельмі дзіўна. Нават для тых, хто ведаюць пра пераходы паміж сусветамі і разбіраюцца ў гэтым. Is she dead? I cannot say. I do not feel her here, in this world. But I will say this. I do not think this girl is a shifter. Then what is she? And where did she go? Іх меркаванне ў тым, што Зоя не з'яўляецца шыфтарам. Нагадваю, што яна трапіла ў гэты свет даволі дзіўна. Ёй наклалі нейкі апарат, які вырубіў яе. На твар па тыпу як пялёсткі ляглі, і яна вырубілася. То бок гэта не зусім так, як гэта павінна адбывацца. Нам раптоўна замянілі сцэну, і зараз мы просто змагаемся дзесьці, я так разумею, на поўдні у магічным сусвеце.
Гэта хто такі, мы не ведаем. Ну, і нам ён упершыню з'явіўся, просто раптоўна сцэна перайшла, і вось мы зараз дзесьці на поўдні змагаемся, хутчэй за ўсё ў магічным сусвеце, у Аркадіі. Магчыма, адзін з гэтых Азадіі на іх тэрыторыі. Давай. Amanan has proven to be a good student and a worthy opponent. He might become an apostle himself soon. Ён таксама можа стаць калі-небудзь апостолам, ён добры ваяр. Amanan has proven to be a good student and a worthy opponent. He might become an apostle himself soon. Garamon personally picks out those soldiers he feels have the potential to be apostles. Nozan is one of the best I have seen. Па сутнасці, ну, як можна з кантэкста плюс-мінус зразумець яго ацэньванне яго апанентаў, гэта патэнцыйныя апосталы. Так. Але ён таксама можа стаць тыпу апосталам. Хутчэй за ўсё ён сам з'яўляецца апосталам. Не ведаюць, ну, што за ранг такі. Самыя лепшыя ваяры ў імперыі. Узаемадзейнічаць можна неяк? Так, яны нават звяртаюцца да нас як проста апостал. Your skill with the blade is beyond compare, apostle. Garamon has been my mentor and guide for as long Я as гэта наставнік. Гармон. He saw potential in me when I was just a motherless boy. For that, I will... А я магу аглядаць як Зоя так же саме? Нікую по типу камент наконт асяроддзя. Таму што нічога няма абсалютна. Ладно, размаўляем з настаўнікам. Not bad, Kian. You did well out there today. Thank you, Master, but your praise shames me. The light of the goddess blinds my opponents and guides my sword to victory. Your skill with the sword is unmatched, Kian, and so is your faith, but the one does not equate with the other. What do you mean, Master? Your devotion to your faith and your prowess with a blade should never be confused. Religion and war mix as well as dry grass and a flaming torch. How can that be? I hold my sword in the name of my faith, and my faith is the shield that protects me from harm. They are like two rings intertwined. Or like a pair of snakes eating each other's tails. Don't be blinded by rhetoric, Kian. I've taught you better than that. But the mission, Garmon. Politics! When did you become a woman? Your dedication to the mission is a waste of your potential and your time. With great talent comes great responsibility. You could be a powerful man, Kian. Instead, you've chosen life as a puppet. A puppet! Well, you've never approved of my calling. But I have pledged my life to the goddess, and I have vowed to protect her word. The word of the goddess does not require your protection, and you have pledged your life to the Six, not the goddess. Don't confuse the two. On this, we will never see eye to eye, Master. I am an apostle of the faith, and I have... 1,000 pardons, Apostle. Excuse me, Master. Yes, Chilena. The Six require your presence, Apostle. When? My apologies, Apostle. They said to bring you immediately. Thank you. Master, forgive me. Of course, Kian, you're excused. We will continue practice without you. Ammonon! Nozan! Into the ring! And try not to swing your swords like shy little schoolgirls this time around! Please, Apostle, we must hurry. You look like two love... Так. А што калі яна нарадзілася у млі, але ў дзяцінстве, калі яшчэ нічога не памятала, была перанесена ў Зя. Цяпер мы пры сканаванні сігнатуры паказваюць, што яна з гэтага сусвету. Ты пра гэтую самую, пра Зоі Касцілья? Не, яна ж, ну, просто прысутнасць чалавека ў сусвеце згубіла абсалютна там магічка гэтая. То бок Зоі была і раптоўна просто знікла, прям знікла абсалютна, быццам бы яе просто здула паветрам. Яна нікуды не перайшла, яна просто як цень была і няма. Гэта самае апостала, глядзіце, зараз трошки тут адразу накидваецца канфліктаў трошки, і што, дзякуй вялікі, не расказваецца, а паказваецца. Канфлікт паміж апосталам, будучым апосталам альбо бягучым апосталам, я не разумею, які статус у Кіана, які вось зараз галоўны герой, за якога мы гуляем,
Раптоўна у нас дадаецца яшчэ трэці персонаж, за якога можна гуляць. Канфлікт паміж ім і яго майстрам. Кіан збіраецца на нейкую свяшчэнную місію. І ён адданы сваёй веры. Але яго майстар кажа, ну, ты ж не тупы, блин, з чым ты займаешься? Забей нахрен, ты увогуле, ну, ты не павінен поўнасцю пакланяцца сваёй веры, неважна, наколькі яна важная для цябе. Вось, слухай, типу, сам сябе, ты мог бы стаць вельмі крутым чэлам, але стаў проста лялькай пад кіраўніцтвам іншых людзей. Так, давайте-ка мы новае захаванне зробім. Вось, а зараз нас выклікаюць да 6, я так наколькі памятаю, гэта рада мясцовая, паўрэлігійная такая. Вось, якой апостол і даў клятву, атрымліваецца. То бок ён падпарадкоўваецца 6, а 6 прадстаўляюць волю багіні нейкай. Дзяўчынка? They are waiting, Apostle. Заходим. Apostle, our apologies for calling you away while you were training. We know that you are busy with the initiates, but this could not wait. We have just had word from our armies in the east, and it worries Все ж таки яны на захадзе ад таго горада, а не з поўдня. Yes, mistress. Apostle, you know how some Eastlanders still resist our noble efforts at uniting their fractured nations and bringing the word to their goddessless lives. The mission continues unabated, of course. Nothing shall stand between the glory of the goddess and those lost ones who have strayed from her light. But still there are a few who have chosen to oppose us. Those misguided pagans have become a dangerous obstacle. В асобнасці яны адпраўляюць яго на ўсход, у той жа горад, каб пазбавіцца ад паўстанцаў. Каб прынесці слова еретикам, вось гэта ўсё. These insurgents, a man whose hands are soiled with the blood of many trueborn. Нейкага дэймана яму патрэбна знайсці. You must travel tonight to the Havens, Apostle, and board a cloud ship bound for the city of Marcuria. When you reach your destination, you will seek out this man, this butcher. Яго клічуць Скорпіён. Ад яго пазбавіцца. А, не нават не забіць, а перавесці на наш бок. Усё ж таки забіць? А, ну ладно, усё ж таки забіць яго. And let your blade kiss his throat. This is your mission, Kian Alvane. As you please, mistress. Your word is my path. You will leave now with haste. May the goddess be with you, Apostle. And mind the scorpion does not sting you before you sting him. I shall be vigilant, mistress. Blessed be the goddess. Blessed be the path. Blessed be the word. Blessed be the mission. Так, я просто подумал, что магичка сказала, что Зоя не выглядае як Шихтер. Магичка сказала две речи. Зараз. Зараз кончится катсцена. Не, катсцены тут будут тягнуться долго, давай лепей адразу. Магичка сказала две рэчы таких пункта. Першае, калі яна Зоі знікла, яна такая, я ніколі такога не бачыла. Яна просто быццам бы як просто здула яе паветрам. Ось, ну, типу, яна як быццам рассыпалася на паветры. Яна сказала, што яна не адчувае прысутнасці яе ў гэтым сусвеце, яе больш тут няма. Вось, і ну, калі там меркаванне пайшло далей, яна сказала, я не думаю, што гэтая жанчына з'яўляецца Шыхтэрам. Вось, то бок атрымліваецца Зоі, ну, па меркаванню, з таго, што яна паназірала і пабачыла, і ведае, што яна ўжо не ў сусвеце, яна нейкім іншым чынам перасоўваецца паміж сусветамі. Планета Земля, ну, ось оно. Насамрэч, два кавалкі ёсць. Зя і Мля. Ось, два кавалкі сусвета. Старак і Аркадія.
It is the last прарок нейкі ім кажа, што гэта апошняя преграда перад іх задачай. The light of the goddess will wash across the world like a tidal wave, drowning all І вера захопіць увесь свет. Come swiftly, and may the goddess aid the apostle in his mission. Ой, задача апостола карцей пазбавіцца нейкага скарпіёна, які выносіць на ўсходніх землях усіх іх там, каго яны дасылаюць. Ось вялікая праблема зараз ужо. Таму і яго і паслалі. Аднаго з найлепшых байцоў. На Сілксонг адпраўляецца 10 000. Дзякуй вялікі. Так. Пум-пум-пум. Мне кажется, на дробязі не разменьваць. Так адразу, так ад душы. Где там наш наставник, хутчэй за ўсё наш, нам накіруе нас далей. I am being sent to the Havens tonight, Master. A cloud ship will take me east across the ocean. I must leave with haste. Чаму яны кажуць пра ўсход і захад? У першай частцы дакладна казалася пра поўнач і поўдзень. А зараз ён кажа пра мора, праз якое ён праляціць, каб трапіць на ўсход. Like everyone else, we must wait for dawn. Must we have this discussion again, Master? It seems to me you question everything I believe in. Not so, Cian. You know I'm a man of faith. What I am questioning is our right to impose our faith on others. I've been to these eastern lands and they... And is it not a place full of darkness and sin? Would it not be better off under the guiding light of our faith and the mercy of the goddess? What would you have me answer? There is indeed arrogance, oppression, murder and fear in those lands. But there's also beauty, freedom and humility. And the brightest day has the darkest shadows, Cian. Remember that. I must depart now, Master. The cloud ship leaves the Havens at first light and my duty beckons. Duty or no duty. Do only what you yourself believe to be right and not what others tell you is right. I'll see you when you get back. You can tell me all about the Eastlanders and how you rescued their maidens from a life of sin. May you walk with the goddess. Яго настаўнік вельмі разлаваны тым, што збіраецца рабіць апостол. Ось, наколькі гэта магчыма ў яго пазіцыі. О, а вось і Зоі. У тым жа самым месцы, дзе яна была. You all right, girl? Where am I? You're still at the Fringe. У тым жа самым бары. I don't know. How did I get back here? Back? You haven't moved all night. A couple of guests found you passed out. You were drugged. Mm-hmm. What? That's what it looks like. I checked the cameras, but there was nothing on them. The crystals were wiped. When we found you last night, I called a friend of mine, a doctor. Карацей, як з боку яго, для тых, хто каму складана сачыць. Так, я так парбаю, ўжо праграма ёсць. Ось, адзінае, што, ну, каманда ўжо з'явілася, адзінае, што не будзе адсотка. Адсотак як бы ёсць, я яго вылічыў, але я зразумеў, што ён вам бескарысна будзе. Ну, таму што ён проста... Сапраўдны адсотак вам будзе хутчэй перашкаджаць. Ось. Дык вось, што я хацеў распавесці. З боку гледжання Зоі адбываецца наступна... То бок, ну, з боку гледжання гэтага чала. Так, давайте вось за яго боку. За Зоі мы ведаем, што яна была ў іншым сусвеце, што за Эйприл Райан пабачылася. Вось. Гэты чэл перад намі, ён кіруе зараз барам, які быў яшчэ ў першай частцы. Ён перабудаваны хоць і бар, але те самае. Ён усё яшчэ ім кіруе, там іншыя мэты ў яго ўжо ўвогуле. Але ён сябар усё яшчэ Эйприл Райан. І вось гэты чэл, з яго пункту гледжання, ён адправіў Зоі адпачыць наверх. Ён не бачыў, як прыйшло дзве гэтыя самыя там сястрычкі двайняшкі, ось, блізняшкі. Ось яны прыйшлі і сунулі нам нейкую як раслінку такую. Раслінку з механічнай штукі. Складана патлумачыць па сутнасці. Яна накрывае твар і такім чынам вырубае чалавека.
Вось, яны прыйшлі, вырубілі нас, наклалі гэтую штуку, і ў выніку Зоя апынулася якраз такі ў іншым сусвеце пасля гэтага. Вельмі дзіўна, карацей. Ён сам ні халеры не бачыў, ён праверыў камеры, на камерах таксама нічога не было, то бок, па сутнасці, гэта адбылося ўсё бескантрольна, ён прывёў лекара да Зоі, а Зоя была ў адключцы ўвесь гэты час, ні халера не працавала, ну, тобто, типу, лекар яе глядзеў, і яны даведаліся, што, ну, яе накачалі наркотыкам, па сутнасці. Вось, так што, у чым прыкал ДС, ён таксама не вельмі ведае. Але ж мне падавалася, ён бачыў гэтых двух блізняшак, проста ён, можа, не спалучыў дзве рэчы. Альбо хлусіць, я не памятаю дакладна гэтага моманту, ён, падаецца, нас кідануў. She came by and checked you out. She said you were on some kind of synth, but that you'd sleep it off. So I closed the room and kept an eye on you all night. That's not possible. I was somewhere else. April, she... What? I met April. April Ryan. I was in Arcadia, the place she spoke about. I was there. So... Ён зараз яму тлумачыць, што яна бачыла Эйприл Райан і была ў іншым сусвеце. Ён правяраў яе кожна 15 хвілін на ўсю ноч. І яна нікуды не знікала. Ну, проста галюцынаген. Вось такі ў меня зараз выбары. Сцвярджаць, што гэта ўсё яшчэ рэальна, альбо сцвярджаць, ну, можа, рэальна я проста ляснулася, мне наркотыкамі накачалі і пабачылася гэта ўсё. Это просто мне побачилося? It was a potent drug. My friend couldn't identify it. Like I said, some kind of synth, but she said the readings were off the chart. Your mind was on fire. She also said you'd be fine once the drugs had worn off. I would have called the hospital, but I figured we'd both be happier without corporate sniffing around. My clientele is a bit sensitive about their privacy. And I figured you'd feel the same way. I'm glad you didn't call anyone. As far as the eye's concerned, I'm still in Casablanca. Did you see whoever did this to me? You don't remember anything? No. Last night's a blur. The first thing I remember is waking up in... Я нават не памятаю гэтых двух дзяўчынак. То бок, ну, просто. Apparently our friend Marcus Crozier checked in just before the incident. And he brought 2 guests. Угу. I remember... Ось, яна пачынае ўзгадваць. Marcus, the twins. Twins? They're working together. They were in Rez's apartment back І ўзгадала, што яна бачыла іх яшчэ They раней. were here last night. So they must have been the ones who drugged you. Maybe. But I don't understand why they didn't just kill me. I mean, that's the second time they've attacked me, and I'm still walking. If there's one thing I've learned, it's not to look a gift horse in the mouth. You're alive. Don't ask too many questions. Maybe you're right. Maybe I should just go home while I'm still... After all, Marcus turned out to be a big mistake on my part. And if Rez has gotten himself into something really dangerous... Besides, I don't know where to go from here. I might as well head back to Casablanca and wait for Reza to get in touch with me. Уже, па сутнасці, ніякіх сувязяў не засталося. Ніякіх ідэй, куды яшчэ шукаць і хлопца яе былога. Альбо, ну, Эйприл Райан знайшла, што далей рабіць. She has a show later today in Moscow. I promised I'd keep her updated. So what are you going to tell her? I don't know. What you just told me, I guess. Who knows? Even if it was a dream, maybe you really did speak with April. It felt real enough. I don't know. I need to sort things out in my head. I guess I will go home. I don't feel like crossing paths with Marcus or the twins again. They were probably just trying to scare you. Your friend seems to be onto a pretty big story. Yeah. I just hope that... Ow. You okay, Zoe? Just my head. Yeah, I'm okay. You can stay here as long as you need to. And I can call my doctor friend again. No need to go to a hospital. No, I should go home. Thanks, Charlie. I really appreciate it.
No problem, girl. Drop by if you're ever in town again, and keep me updated if you find your friend or if you hear from April. I will, Charlie. Thanks for everything. Твар'яткі ніякіх няма? Не, тут нічога такога няма. Дарэчы, гэты бар, нагадваю, што мы былі тут у першай частцы, ён зараз адноўлены, і мясцовасць тут ужо трошкі яшчэ... Пачакайце-ка, не, я называю гэта Новым Лондонам, але мне падаецца, як Венецыя, Новая Венецыя, па-моему, называецца тэрыторыя. Нешта такое. Я сяброўка. Тэлефаную. Будзе вяртацца ў Касабланку. Японію, што? Нататкі рэзы разабрала яна, большасць з іх. Ён даследаваў антикорп, гэта якія вось гэтых малпачак робяць. That's pretty huge. What was he investigating? Don't know yet, sweetie, but he was in contact with 2 people at Watty, one of whom was the dead girl in his apartment. From his notes, my guess is that after leaving you... Вельмі важны кавалак. У апартаменце Рэзы было знойдзена цела дзяўчыны. І што за халера ўвогуле адбываецца, было незразумела. І з нататак, якія зараз наша сяброўка разабрала, яна знайшла, што адным з людзей, якія звязваюць яго з Ватикорп, ну, то бок былога, гэта якраз такі два кантакты ў яго было ў Ватикорп. Вось гэта мёртвая дзяўчына і яшчэ. Так. Ён будзе адпраўляцца ў Ваці-Сіці, гэта недалёка ад Хоккайдо у паўночнай Японіі. Гэта там галоўны штаб увогуле Ватикорпу знаходзіцца. Это ж тут была зорка смерці? Не памятаю, не, падаецца не. He would be heading to Wati City on the island of Hokkaido in northern Japan. That's where Waticorp HQ is located. That's also everything I've got so far, I'm afraid. I'll keep working on Reza. Ён далей будзе разбіраць нататкі, так што потым можам сабраць больше інфармацыі. Цудоўна. You know, I'd try and convince you not to go, but you seemed pretty set on tracking Reza down, and all signs... Ну, хоць штосьці, вядома, хоць куды накіроўвацца. I have to keep going. У першай часе я не памятаю ні пра ніякую зорку смерці. Я не памятаю. Там была такая хрень цёмная, лётаючая, але гэта ж не зорка смерці. Мы ў космос лёталі ў першай часе. As long as you're okay, sweetie. Like I said, I'll keep working on the notepad and I'll call you when you get to Wati City. Safe journey. All right, Liv. Take care. Усё. Зразумела, шлях у Японію. Ну, абсолютно мінімум просто. It is as most things, Azadi, large, wasteful, and arrogant. I have never seen its like. They are building a ladder to the heavens. Maybe it's a temple of sorts. I may not know. О, яны нават не ведаюць, навошта Азаді будуюць гэтую вежу здаравенную. The Azadi religious would be like calling the sun warm. Their faith is all they have. If we shake that, the war is ours. I don't think that's a viable strategy, Chuan. But it's good to know that they have a weakness. Faith is a double-edged sword. This tower of theirs may be another weakness. When I was there earlier, I noticed they were still building. They have put up wooden platforms for the workers to climb. Scaffolds. Next to the tower? On the tower. If one were to climb it, one might find a way into the tower. Perfect. I need to check it out for myself. That tower must be very important to the Azadi.
And like you said, it could be another weakness of theirs. You will go alone. I need to. If there are more of us, We are easier to spot. And if you are caught, someone still needs to return to the city with the supplies. That is our mission. That's our mission, Chuan. I'll be back before dawn. Watch your back, Raven. Угу. Окей. Глядзіце, тым часам Эйприл Райан займаецца сваёй вайной супраць Азаді і таго, каб вярнуць увогуле Маркурію у свой былы стан. Вось. Азаді ў цэнтры горада пабудавалі гіганцкую вежу. Невядома для чаго, яны самі нават не ведаюць. Слухайте, я неяк гляджу. Мне спіс лідараў... Ён не абрэзаны нейкі, не? Спадзяюся, не. Давайте яго... ну ён там абрэзаны, але па іншай нагодзе. Ну ладно. Вось, чаму яны будуць гэту вежу? Яны не ведаюць самі, нават паўстанцы. Але думаюць гэтым скарыстацца і трэба даведацца больш, таму Эйприл Райан адправіцца Крумкач, яе яшчэ клічуць. Тут мясцовыя. Вось, каб знайсці увогуле уваход у вежу можа быць звонку, таму што навокал жа гэта самае будаўнічыя гэтыя надстройкі зрабілі, вось па ім можа быць і залезці. If there's one thing we have enough of, it's weaponry. What we need more of is food, warm clothes, and medicine. If I would trust anyone with my life, it would be Chuan. He's never let me down, and he's never going to abandon the fight. Это я знаю Чуан. Watch your back, Raven. So, what are we doing tonight? We are not doing anything. You're staying here with Chuan. I'm going out. What? You can't go on a mission without us. I'm not going on a mission, Bryn. I'm just taking a walk. Right. And that girl didn't ask you for help. Which girl? The one who disappeared. The one from that place that we can't talk about. She asked for your help, and you just dismissed her. Ён наехаў на нас, ну, на Эйприл Райан, за тое, што Эйприл Райан не дапамагла той дзяўчынцы. Тры варыянты за Эйприл Райан. Раззлавацца на тое, што ён так рэагуе, праігнараваць, альбо патлумачыць. Давайте патлумачым, таму што мне хочацца па тлумачэнні. Я не ведаю, у чым прыкол. You don't understand. That girl Zoe, she was asking for the impossible. I left her world behind a decade ago. I swore to never go back, and now I can't, even if I wanted to. There are other matters to attend to, other people who depend on me, on us. Whatever it was she was asking for, she'll have to find it somewhere else. Trust me, it's not impossible. I don't agree. If you hadn't risked your life to save mine, I wouldn't be here now. I wouldn't be fighting on your side, and there'd be a lot more Azadi walking around. You took a chance when you killed those soldiers back then, and it paid off, didn't it? I'm alive, and I'm on your team. It was risky, but it was the right thing to do. It's not the same thing. This is our world. Whatever goes on in the other world, it doesn't concern us. I think you're wrong, but it doesn't matter what I think. I'm still just a kid to you, right? Bryn! Ось, ну, карацей, тлумачэнне не тое, каб моцна дапамагло, але Эйприл Райан вырашыла пэўны момант проста поўнасцю адрэзаць сябе ад Старка, ніякім чынам туды не вяртацца ніколі, нават не абмяркоўваць яго, і вырашыць праблемы выключна гэтага сусвета. Сканцэнтравалася поўнасцю на Аркадыі. Чаму так, я не ведаю. Ну, у нас ёсць таймскіп у 10 гадоў, прыкладна, можа нават больш, таму мы нават не ведаем, чаму і як гэта адбылося. Ось. Ну, але гэты Брyn, ён не вельмі шчаслівы ад вырашэння яе. Naana joined my outfit only a few months ago, but she's proven to be a valuable asset. Her magic. Ось так заўсёды пабудуе нехта вежу, невядома для чаго, а потым кожны на сваёй мове размаўляе. Will you need any assistance tonight, April on? I'll go alone. There may not be a curfew yet, but the soldiers will still notice 2 or 3 where they would ignore 1. That is true. And I need to speak with someone who can supply us with the herbs, potions, and medicines we need. Well, with Torbear in jail and Hamish doing business with the Azadi, Old Town's our best bet, but it closes with the sun. Tomorrow morning, then, first thing. Sounds good, but you'll have to go alone.
Siobhan and Bryn are taking care of the food tomorrow. Benrime's helping them get in touch with some sympathizers. So be it. I shall make inquiries in Old Town in the morning. May the stars shine on you and your endeavors tonight, April Ann. Or what is it you sometimes say? Break a foot? Break a leg. But I like may the stars shine on you better, Naane. Так. Няўжо яны ў карчме ў гэтай заселі? Мне падаецца так. І хованка насамрэч прямо ўнутры гэтай карчмы. Выцяну нашай базы аперацыі. The bars and taverns near the tower are filled with Azadi. I prefer it here. Давайте доведаемся, что тут у нас увогуле. The ambience here in the Journeyman sure has changed since my last visit to the city. This is one of the few places left that looks exactly like it did before the Azadi came, except for that modern beer tap. It's a bit quiet these days, but Benrime still serves the best food and drink in town. No question about it. Benrime's burned all the forbidden books, and she's bought a bunch of Azadi-approved ones. No one reads those. Угу. Карацей, у яе тут раней была цэлая стойка з кнігамі, падаецца, нават дзве было у першай частцы, і Бенріме поўнасцю пазбавілася ад усіх кніг, якія забаронены, то па сутнасці ад усіх кніг, і толькі тое, якія дазволеныя Азаді, тыя былі набыты і пастаўлены на паліцу, вось толькі ніхто іх не чытае. Ну, можа, акрамя гэтай дзяўчынкі, якая тусіць каля іх, можа, проста разглядае назвы. Where are you going at this hour? Business. I may return late. Well, you know where the key is, April. Keep an eye on Bryn. Make sure he doesn't follow me. That boy. He takes after you, April. He adores you. You have a responsibility to... Responsibility? There's that word again. He's an adult. I can't babysit Bryn forever. You saved his life. You're the only family he has. Do not forget that. You may seek danger, even death yourself. But do not forget that others rely on you. They should find someone else to rely on. I can't be anyone's guardian angel. Or mother. You have little faith in yourself and others, child. But I shall not bother you with my lecturing anymore. I have work to do. Good luck tonight. Whatever it is you're doing. Take care of yourself. If not for your sake, then for everyone else's. Мабуть, насамрэч яна захавала забароненыя кнігі, ці хаця б адну. Можа быць, але, ну, тое, што Эйприл Райан ведае, яна спаліла іх усе. Я думаю, што калі яна трымае цэлую базу паўстанцаў у сябе ў карчме, то яна гэта робіць выключна для у мэтах бяспекі. Ну, гэта было бы, ну, як бы кнігі добра, але ўсё ж такі, як бы жыццё сяброў важней, мне падаецца. Так. Угу. Гета ўсё яшчэ не ў парадку, там нельга ісці. Ладно. Ідём тады да вежы і паспрабуем па гэтых па лесвіцах падняцца наверх збоку. Ахоўнікі, ахоўнікі, я просто мимо иду. О, блин, там ахоўнік каля вежы. А што мне рабіць? Мне ж патрэбна ўвагу неяк перацягнуць, не? Halt, citizen. This area is closed. Please leave immediately. I will not warn you a second time. Get out of here. Добра. Якія ідэі? Нам туды нельга. Ён разлаваны. Так. Добра, што яны не ведаюць Эйприл Райан у твар. Яны не ведаюць, як яна выглядае, і яны не ведаюць, каго шукаюць. Можа быць, мы нешта прыдумаем іншае. Тут нідзе зайсці нельга. Пакуль не. О, є комп'ютери.
becoming ubiquitous. Угу. Што цікава, нягледзячы на тое, што гэта самае Эприл Райн як бы са Старка, яна ўсё роўна не вельмі разумее, як працуюць гэтыя машыны. То бок гэтыя машыны, па сутнасці, трошкі дзіва для яе нават. Яны робяць розныя рэчы, ну, тыпу, там, па сутнасці, як электрычнасці даюць, то бок, ну, такія мэты розныя выконваюць, але ў той жа момант гэта нейкая такая цікавінка нават для яе. I don't know what these machines do. Ну, блін, нешта нікога няма. I don't know what these machines do. Heat houses, flush toilets, generate power. What are you doing out at this hour, citizen? Return to your home and go to bed. А што мне рабіць-то? Так, тут зачынена. Ну, мне, праецца, да вежы патрэбна. Я зараз лухтой займаюся. Какие варианты у меня? The curfew begins at midnight. Make certain you're home by then. The guards are a bit more vigilant at night. I should stay away from them. А што мне рабіць? Яно ж, ну, заўважыць мяне. Можа, гэтыя машыны ў пэўны час пачнуць забіваць людзей. Можа, гэта тэрмінатары. Ну, я бы не здзіўлюся, будзе ў стылі, в прынцыпе. Оп. Стелс. I need to find a way onto the scaffolding, but not until I've taken care of that guard. I'll need to find a way to get onto the scaffolding without being spotted. Угу. Опс. Опс. Ладно. Я думаў, неяк па-ціхаму можна. Мне падавалася, была магчымасць гэта зрабіць па-ціхаму. Я упэўнены, што там был варыянт па-іншаму зрабіць. Ладно. Я упэўнены, што можна скіпаць такія штукі. То бок нават тых пачварак, якія былі ўнізе ў горадзе, там іх можна абысці. Гэтага чэла таксама можна неяк, ну, без атакі вырубіць. Ну да ладно, это ўсё роўно працуе. Так, там нікога няма. Там нейкі чалавек стаіць. Вось, бачыце, размаўляюць. Зусім незаўважна. Зусім незаўважна. Я магу падслухаць. She keeps her desk clean. I don't know if that's a good sign. А я могу подслухать просто. О. I can't hear what they're talking about. I need to get closer. Who's that? The emissary seems to be obeisant, almost afraid. How can that be? The Azadi women consider men to be inferior, don't they? Яна па тыпу павінна быць вышэй за яго, за гэтага чэла у тым самым каптурыку і ў плашчы. Вось, яна павінна быць вышэй за яго па рангу, але чамусьці яна баіцца яго амаль. Вось, зараз атрымалася. Прарок, яна яго кліча. And further reinforcements from Sadir are not... Of course, I
understand perfectly. We will finish on time. We have taken on more workers, and we are making progress by the day. We will reclaim the time lost, Prophet. The tower will stand ready for the inauguration. I swear by the Six that I shall not disappoint you. Навошта ім гэтая вежа? Але яна важней нават за паўстанцаў, якія нападаюць. Sadir has sent an apostle to take care of that particular problem. They say that he is one of the best. І тое, што апостол хутка прыедзе. He arrives soon. Но мы ўжо бачылі яго. As you wish, Prophet. I will put my most trusted man to the task. Яна на чалавека на нейкую справу, але мы не чуем, што кажа гэты чал. Yes. You have made that abundantly clear on several occasions. It will not come to that. I will not fail you. All will be as you have asked, Prophet. May the goddess bless your path, Prophet. Her light will wash across this world and cleanse it of evil. That was strange. I should try and follow him. Find out who this mysterious person is. Добре, треба просачити за чалом. Оп. Elisa, bring me my supper. I shall be dining in my office tonight. Добре, вибралися. Просачити треба за гэтым чалом, пророком, хто б ён ні був. Де він? Hey, that's the man I saw in the emissary's office. I should follow him. I'd like to find out who this prophet is. Йдемо за їм. Так, а куди він пішов? Він же тут сюди прийшов, ні? Там його не бачно. Coldstone Gate used to be open day and night. Not anymore. Я вже в карчму поперся. На лестницу поднялся, добро. Benrime? Yes, what is... Oh, April. You've returned. Good. Did you want something? Where did the man in the cloak go? Я просто в этот момент, может, у Чан поглядел. Through the door. He was wearing a hooded cloak. No one fitting that description has been in here, April. It's a slow night, I would have noticed. That's impossible. I saw him walk in here with my own eyes. Well, I may be old, child, but I am not blind. Now, if you'll excuse me, I have much to do. I know I saw him walk in here. He couldn't have just vanished. Куди він мог зник? Туди, откуда взялася Хлоя? Опа. Опа. І ми скокнули за ним. Упевнений, ну і все, нас переключили. Ми не ведаем, що там здаралося далей з April. Нас переключили далей на Зої. Мені подається, що з часу я все равно як Хлої я називаю. What? You're breaking up, Liv. Static's getting worse by the hour. Parts of the wire are down. Can you hear me? Barely. This is crazy. I know.
We'll have to keep it short. Any news about Reza? Not yet, but I just arrived in Wati City. What's it like there? Nice. Chilly, but nice. What's going on? Still working. Reza's contacted Waticorp. He protects his sources well. In the meantime, you'll need to find a way inside the corporate campus. I didn't get all of that, Liv, but call me when you have a name, okay? Hello? Won't take long. The encryption's military grade, but I'm almost there. Okay, that's good. I should get going. Oh, and Olivia? Yes, sweetie? Thank you. I really appreciate the help. Don't be silly. Friend too. I'd turn the world upside down to find him. I know. Thanks anyway. The connection's deteriorating, sweetie. I'll get back to work and ring you up as soon as I have something. Bye. Добре. По сутності, у нас ми прибылі ў Ватикорп. Гэта карпорацыя, якая робіць ваці, гэта такія малпачкі. Дзесьці ў Японіі, і Рэза якраз такі даследаваў нешта з гэтай карпорацыяй. Што за яно, ні халеры невядома. Пры гэтым сувязь з сяброўкай трошкі губляецца, таму што разваліваецца сеть. Яны называюць проста The Wire, дрот, па сутнасці. І па дроту гэтаму ні халеры не працуе. Чым далей у яе сусвет па сутнасці Старка, ён пакрыху пачынае развалівацца. Ну як не развалівацца, а па тыпу першыя хвалі гэта развалы вось гэтага, тэхналогій. Чым больш тэхналогій з'яўляецца ў Аркадіі, тым больш нестабільнай становіцца і становіцца і Старк. І такім чынам высокія тэхналогіі тыпу інтэрнэта мясцовага, ён якраз такі пакрыху прыходзіць у заняпад. Хутчэй за ўсё ў гэтым сувязь, але мы дакладна не ведаем. Што за даследаванне, нам трэба трапіць у тую карпорацыю і там ужо паглядзець. Так. Квіткі набываць патрэбна, ці можна проста неяк? There's a walkway over to the other side of the canyon, but it's blocked by these turnstiles. Ну так, а квіткі хутчэй за ўсё ўначы не прадаюць. Дайте, кому монтаваць якае паведамленне сваё прыбяру, а то яны перашкаджаюць трохі. Так. Оп. Чел? I think most everyone here works for Waticorp. Wati City was built by Waticorp. There's no place like it. It's safe, clean, and everyone's part of the happy Wati family. Ну, як скажеш, як скажеш. This is a one-company town, which means that everyone works for Waticorp. Зям ператвараюцца ў млю. Ну, амаль яны, як бы натуральны стан сусветаў, гэта быць аб'яднанымі. І каб яны не поўнасцю гэта ператварылася ў жэсць нейкую, яно па сутнасці як раздзелена, але пры гэтым маюць сувязь паміж сабою. То бок можна пераходзіць без аднаго ў іншы, але гэта складана. Для гэтага патрэбна быць асабістым, скажам так. Ёсць яшчэ іншыя шляхі нават для звычайных людзей, але гэта таксама ты павінен ведаць, куды ты накіраваўся, інакш гэта не спрацуе. Вось. Ёсць у нас прыклад аднаго чэла, які сышоў з Старка дзесьці ў 19-20 стагоддзі, а выйшаў у Аркадіі ўжо ў 22-м, то бок ён вельмі доўга падарожнічаў. Ticket machine. It sells tickets to the Waticorp Museum. I need my mobile to use the machine. Мабільнік той патрэбны, дык ёсць жа. А што у нас там? Адмычка яшчэ? Так, адмычка. А тут што? There's only chewing gum left. I don't even like gum. Every pack comes with a special Wati sticker. Okay, that's something. I'll need to use my mobile to make a purchase. Блін, мабільнік свой свяціць не вельмі хочацца. Нас DI, якія назіраюць, карацей, за ўсім, яны нас шукаюць, карацей. Яны лічаць, што мы ў Касабланцы, і нам нельга пакідаць гэтай мясцовасці. Ну, там, роднога горада. Як вы разумееце, мы далёка ад свайго роднога горада, і пакідаць яго мы ўжо даўно пакінулі. Сваіх слядоў пакінуць было бы не вельмі разумна, скажем так. It looks like he's waiting for someone.
should be here by now. Sumimasen? Huh? Gomenasai. I thought you were someone else. I apologize. Who did you think I was? Huh? Oh, my fiance, Yuriko. She's late. She's never this late. I tried calling her, but there was just static. Ah, who am I kidding? She probably decided not to come. Давайте паразмаўляем з ім. Ён чакае сваю дзяўчыну, але яна нешта не з'явілася. We've been having problems lately. It's all my fault. How so? I've been too busy with work. I haven't paid as much attention to her as she deserves. It sounds like you care about her. I do. Магчыма, ён нам квіток аддасць? I'm sorry. I can't. I have to leave. Можа быць, квіточкі? О, квіточкі ён вырашыў выкінуць. О, як няўдала. Дзяўчына не прыйшла, а нам квіточкі якраз патрэбны. Хоп. Квіточак. Кавалак квіточка. Другі кавалак. Ну, мне гумку ўсё роўна патрэбна набыць. Так, а гэта ўсё роўна след у сістэме. Блін, не хацелася б. Можна неяк абысціся без гэтага? Можа, у цябе гумка ёсць? Hello, miss. My name's Zoe. What's yours? Oh, I'm Riko, Miss Zoe-san. Nice to meet you, Riko. Nice to meet you too. Чому така сумна? Hey, Riko. You don't look very happy. Oh, well, my big brother Ren was supposed to look after me while grandmother and my little brother Hiro went to the museum. But then Ren met this girl and he left me here by myself. Now Uba-san and Hiro are at the museum and I don't have a ticket. That doesn't sound very nice of Ren. He likes girls. More than he likes me anyway. Well, honey, that's men for you. Can't you just call your grandma? I tried, but I can't get through. And since the machine is broken, I can't buy a ticket. So now I have to wait here until they come back. Ну, карацей, дзяўчынку старэйшы брат павінен быў назіраць за ёй, але ён там нейкую дзяўчыну заўважыў і ўсё, і валацуга знік. Бабуля і там сястрычка, яны зараз у музеі. Вось, а яна не можа туды трапіць да ў музей, таму што квіткі, ну, аўтамат з квіткамі зламаўся, і таму яна будзе чакаць вось тут. Мужика забирать не будем. Не, мне падаецца, гэта не тая гульня. Что-нибудь новое? Клена вернется. Не ведаю. Я не могу взять у дзяўчынкі мобилку, каб набыць гумку. Ну, было бы цудоўна, конечно. Бабуля не будзе яшчэ некалькі гадзін, хутчэй за ўсё. Yes, you have to ride the cable car, but you need a ticket to do that. Where can I buy a ticket? The ticket office is closed on Sundays, and the machine is broken, so you can't. Окей. Яна прям патлумачыла, што выбач, ніяк ты не праедзеш. Мужчына? Можна, кай ласка, гэта, паразмаўляць з вамі? З якога боку да вас падступіцца патрэбна, каб паразмаўляць? Просто поназирать можно. My daughter works over on the main campus across the canyon. She's doing a lot of overtime. I haven't seen her in weeks. I've been thinking about leaving Wadi City and moving to Africa. My options are a bit limited. Окей, ладно, гэта нічого не дапамагае.
А ви тут що робите? Hi, are you waiting for someone? What? Yes. Oh, no. Not exactly. А, Someone was waiting for me. яна спазнілася, гэта якраз таки дзяўчына таго хлопца. I'm very late. You had a date with your boyfriend to visit the museum? How did you know? He was here waiting for you, but he left a little while ago. He did. Was he upset? Did he say anything? Казаць то ж самае, што я нам перадам He словы. seemed to believe you weren't going to show up, and that it was all his fault. Oh no. I tried to get here in time, but my train was held up. I even tried to call, but there was only static. I didn't mean to do this to him. Так. Яна спазнілася з-за цягніка. Яна не хацела спазняцца. Ён абвінаваціў ва ўсім сябе і пайшоў адтуль. Так. You tried your best to get here on time. Don't blame yourself. Дзяўчыну забярам? Да што ж такое? Куды мы ўсё ўнесем-то? I guess you're right. There's not much I can do about it now. I think I'll just go home. Ну ладно. А гуму нам прыйдзецца ўсё ж таки набываць, так? Я не вельмі варыянтаў бачу. All eyes will be on Waticorp in the very near future, I'm sure. Блін, ну ладно, давайте гумку набудем. A vending machine filled with chewing gum. I'll need to use my mobile to make a purchase. Не бачу я іншых варыянтаў, гуму прыйдзецца набываць. Может, тады знойдзем нейкі сродак транспарту, з якім можна разлічвацца падабайкамі? Хацелася б. Гэта спрасціла бы нашу задачу. Ладно, мы ў выніку. У нас ёсць гума гэтая. Давайте. Hey, there's a free sticker inside. Стикер. А, ну мы стикером сполучим. Давайте. Стикер плюс... Оп. Квіточак атрымаўся. А гумку можна яшчэ? З чым-небудзь? Не ведаю. З адмычкай. Ладно. А вось адмычка бы тут падышла? Не, не падышла бы. Oh, okay. It's for getting into the cable car. Альбо можа дзяўчынцы... А што калі я квіток дам дзяўчынцы? Магчыма? Не магу даць тикет, квіток, таму што нам ён больш патрэбны. Ладно. Палімся, спаліліся просто так. Дзяўчынка, ты з намі не едзеш. Ха-ха. Inventors of the Watilla, the Bunny Bot, and the most popular and advanced entertainment technology in the world. Please take a seat and stand clear of the closing doors. We will be departing shortly. You're about to go on an exciting journey into the heart of Waticorp and experience the amazing history behind one of the planet's most successful corporations. From the Wati entertainment system to the Watilla and beyond, Waticorp has provided mankind with love, happiness... Вот и Entertainment System, мне подается прямо с посылочкой на Nintendo. In a few months, Wati will unveil a revolution in home entertainment with the most exciting new product in our 200-year history, Project Altera. This is a great time. Проект Alkera, новые проекты, якія яны робяць, і гэта іх супер-пупер распрацоўка нейкая. Wati Bright. Please ensure that you have all your belongings with you when you leave the car. Enjoy your visit to the Waticorp Museum. Hey, so do you have a name for me? Цудоўна, не дапамагаем. Told you I'd encryption. So, are you inside yet? The line's even worse than before, Liv. I can barely hear you. Hold on. Let me... There. I've switched us over to a classified eye channel. That should stabilize things quite a bit. Of course, the eye... Не халерую доступ. Карацей, яна переключилася на канал, па сутнасці, для гэтых ай. Ай гэта як мясцовая... Я нават не ведаю, яны як ваенная кампанія частная. Не вельмі упэўнена, насамрэч. Я ўжо не памятаю, што было у папярэднім стрыме дакладна, як яны тлумачыліся. Але карацей, карпорацыя, якая па сутнасці замест паліцыі, карпаратыўная паліцыя, скажем так.
Вось, і яны якраз такі, яна такая сяброўка у нас, хакер, такая, ну давай-ка, я переключуся на сакрэтную, карацей, канал ось этой карпорацыі. Вось. Але гэта толькі часова, таму што ў іх больш надзейныя каналы і атрымаецца паразмаўляць, таму што паўсюль статыка не дапамагае ні халеры. Will also light up like a Christmas tree, so we need to be quick. Are you inside Waticorp yet? Working on it. Atta girl. So, the person you need to get in touch with is one Damien Kavanaugh, with a C, and an A-U-G-H, and an A-V-A-N in the middle. Reza was in touch with Kavanaugh through Rio Kuruki, the dead girl in his apartment. Rio and Damien worked together. I remember Reza talking to Rio on the phone when I last saw him. Гэта чалавек, якім я апошні раз размаўляў з ім. How do I find him? He's a resident of Wati City, but he's not currently on the wire. I believe Waticorp's shielded. Mobiles won't work inside the main campus. Внутрі телефону ўсё роўно працаваць не будуць, таму нам Дэміена Кавану патрэбна там знайсці. We'll have to bet on the former, since I'm already heading into the Lion's Den. Where exactly does he work? Don't know. I could dig into the Wati databank, but it might trigger some alarms. And we don't want to trigger any alarms, sweetie. I do know that Rio Kuruki worked as a systems analyst in biotech and that Kavanaugh's in software. Ріо Курокі і Дэміен Каванау. We should stick to just messages from now on. This connection's too risky, and the static's interfering with everything else. Okay. Яны смс-кі, да, которые могли слать? Так чаму яны іх не слалі? Чаму што было на небяспечны канал переключацца? Liv? Olivia? I hope she's okay. Добро. Ну ладно, я разберэцца. А мы ідзем унутр корпорацыі. Спачатку ў музей. А што за запіс па тыпу ў нататках? Тут ёсць нейкія па тыпу як нататкі, альбо што? А, у яе ж дзённік нейкі быў, так? Як яго адчыніць-то ўвогуле? Лёгкія атакі, ісці, красціся, пауза, мабільнік, інвентар. А, вось, нататачкі. Блин, гэта ўсё, па сутнасці, гэта нашыя квесты ўсё. Я просто забыўся абсалютна, як іх адчыніць. Так, шмат чаго. Нататкі. А не, гэта яны ў адваротным парадку ідуць. Так. А не, пачакай, блин, я нешта заблытаўся. Я магу гэта неяк хутчэй гартаць, не? Што хацелася б, ну, без гэтых мільёнаў клікаў. Не? Мільён клікаў, карацей. Калі жадаеце до конца просто прагартаць, гэта хутка не гартаецца, ні халеры. Так. Так, мы вельмі даўно не чыталі дзённік. Прям вельмі даўно. Вось Японія і вось мы тут апошнія запісы. Контакт Рэзы гэта Дэміен Кавано, і ён працуе тут у Ваті, ну, у Ватикорп, карацей, у гэтым месцы. Сёння будзе хутчэй ўсё на працы, мне патрэбна знайсці, пранікнуць у гэтую абароненую крэпасць, па сутнасці, адной самай вялікай карпорацыі, каб знайсці, абшукаць іх офісы, якія хутчэй за ўсё абаронены агрэсіўнымі ботамі і як гэта, пераканаць Дэміена паразмаўляць са мною. Лёгка. Добра. Дэміен Кавано. І там Ріо Курокі яшчэ. Нейкі. Чэл быў. Ну, згадываўся. Этому дыалогу. Ага. Рэзра трымаў сувязь з Кавано праз Ріо Курокі і праз тую мёртвую дзяўчыну. То бок, па сутнасці Кавано вельмі важны чэл, але два кантакты ў іх былі паміж імі, магчыма, гэта дзяўчынка тая і Ріо. Ріо Дэміен калісьці працавалі разам. Добра. Лісты розныя.
Даўно не было. Гэта мы ўжо глядзелі. Ад Катрыны. Як справы. Ад Кейт. Настрэчы Дэвід. Ну, карацей, там нешта. Сяброўскія разборкі. Не вельмі важна ў нашым выпадку. What are you doing? Get away from there. That Так, ладно. is very expensive. It's not meant to be touched. Hero, what are you doing? Вось як хутчэй бабуля і брат. Я думаю, там сястрычка забыўся. You should do a better job of keeping your grandson in check, ma'am. If you do that again, Hero, we're going straight home, and you're not getting any dessert tonight. Наконт дзяўчыны? Не, гэта, падаецца, не. Зараз. Так, вось паведамленне. Не, дзе яно былі паведамленне? Так, звязаться. Вось он, Дэміан. Реза падтрымліваў сувязь з Кавано праз Рыю Курокі. Мёртвую дзяўчыну. Рыю Курокі, так. Усё зразумеў, я неправільна. Усё зразумеў, так. Насамрэч, гэта мёртвая дзяўчына і была Рыю Курокі. Моя памылка. Before a more realistic gorilla-like Watilla was put into production, this early prototype was Это ранні прототип Ватілы, гэта вось гэтыя малпачкі. many of the same mannerisms as the final Watilla, but it lacked our favorite friend's furry appearance and soothing personality. Unlike the Watilla we know today, the prototype was also programmed to randomly wet itself, a feature that met with much controversy and frustration. Так, ладно. А ё-моё. Тут нормально так Ватіл у іх було розних. Вітаю. Enjoy your stay at the Wadicorp Museum, ma'am. The first bunnybot was 10 feet Гэта бані-бот. Ні халера сабе. Гіганцкая пачвара просто. Баявая. of which Waticorp has been completely absolved. A smaller and lighter version was put into production. The bunnybot has remained one of Waticorp's most popular toy bots, and it's still being sold to happy children and concerned adults across the world today. Ну ладно, окей. А вы что такое? The original Roboy has gone through Roboy. many design changes in the past century. These two versions, from 2132 and 2159 respectively, were slight variations on Dr. Pete's original award-winning design. А непосредності роботів корпорація робить в основному. Is still considered by some to be what is ultimate marriage between form and function. Угу. Ладно. А гэта що? Little Big Cat was Waticorp's first furry toy bot, accompanied by a very popular animated show, The Amazing Adventures of Little Big Cat and Bob. It proved to be a huge success. The show ran for 8 years and ended with a very special episode where Bob, the reformed child murderer, Пошукно. killed, boiled, and ate Little Big Cat. Fans have been demanding the return of Little Big Cat, and Waticorp is currently considering bringing this popular and twisted toy bot back to the market and to your Божухна. screens. Карацей, яны нейкае шоу вялі пра тыпу маленькага той-бота. Неважна, карацей. Там просто пра серійных забойцаў, карацей, вызначылася ўсё пад канец. Зварыў, з'еў, карацей, маленькага беднага робота. Ну, неважна, я, карацей, жорстка нейкая. Вось. Вось гэта Ватіла у нас такая была. 2198 has become the most successful toy bot in history.
With its complex emotional response system and friendly demeanor, the Watilla is a beloved friend and companion for billions of children and adults. What's next for Watty's favorite toy bot? We aren't telling, but the future sure looks Watterific. Ладно. Апошній уже подається. In its original version was Watticorp's fifth-generation humanoid robot. Видите, що я таки зараз час зауважив. Ніяк в Google пролетів час вельми хутко, прямо у всі 3,5 години. This particular design lasted for almost 20 years. Roadboy is known for his winning personality, his helpful attitude, and his dogged persistence. He is also known for being the first robot with ADHD. Добре. Давайте, може, просунемося трошки далі, і я вже буду тоді скончувати. Мені цікаво, як мені туди пробратися. А, ні. Давай, пропусти. Малий. Я тобі гумку. Hi there. Not a big talker, are you? Or maybe you're just shy. Я тобі гумку, а ти увагу отягуй. Я насамперед треба зрозуміти, куди мені потрібно і що мені потрібно для цього робити. It's a biometric scanner, probably linked to some primary authentication. А я можу ніяк скористатися, наприклад, отмичкою своєю крутою? Ні, не можу. Може, телефоном? Оп. Ви бачите? That door is for staff. Really? I'm sorry. I was looking for a bathroom. No bathroom, staff only. Sorry. Так, добре. Усе просто. The only way I'm getting past that is if Olivia gives me a hand. Not literally, of course. That would be so wrong. Давайте заховаємося. Там повідомлення, де прийшло, подається. Так. Так. Все в порядку. Так, апдейт на телефон. Усё. По типу, наш телефон, я нам тільки що правда наш телефон, ми можемо зламати таке, але потрібно увагу тягнути. Я ж заховався, правильно? Блін. Чомусь це не спрацювало. You again. Didn't I tell you to stay away from that? Oops, my bad. I just really need a bathroom. I told you already. No bathroom. Right. Sorry. Ви бачите? Я ну само ніяк. Я не ведаю, що відбулося. Малий, хочеш гумку? Я даю тобі гумку, а ти карнаєш штуку. Давай. Де там? Гумка. Do you want some gum? Давай. Only I'm not supposed to take candy from strangers, or talk to strangers, or look at strangers. It's not really candy. It's gum. Really? Okay. Домовилися. Так. А зараз давай шел тиркай. It's really good. Зараз можемо з тобою розмовляти? How's the gum? Really good. Thank you. He looks so much happier now. А що мені далі робити? Ну, гумка добра. Телефон на його скористати, ні? Ні. А можна поспитати тебе, хлопча? Touching the exhibits will trigger the alarm. Enjoying your gum? Yes. Good. О, ось. Maybe you can help me with something in return. What? I need you to distract the guard. Can you do that? Maybe, but Obazan will be very, very upset. Again. Please. It's for a really good purpose. I promise. And it'll be fun. Are you really a grown-up? I am. Because I'm only supposed to listen to grown-ups. Okay, I'll help you.
Watch this. Цудоўна. Рабі сваё. Давай, хлопча. Цудоўна. Ого, жорстка. Чаму ў гэтай штукі батарэйкі ўвогуле былі? Ну то херак і сцяну раздзяўбаў, не? Так, пакуль яны там занятыя. Годжіра. Божухна. Так, телефон. Так, што у нас тут? Божухна. Я забыўся, як гэта... Блін. Яно яшчэ перабудоўваецца. Чакай, не спяшайся, я не гатовы быў да гэтага. Ды ё-маё. Я магу? Я павінен знайсці падыходзячы. А можна адмяніць? Так, давайте адменім. Па новай. Я павінен падыходзіць... Не, я не тое шукаў. Я думаў, па тыпу супадаючы трэба знайсці, а мне патрэбна тое, што знізу супадае. Так, вось ты. Вось ты. Так, вось это. Оп. Я проваліў. Так, давайте. Нет, атрымалася ўсё. Усё спрацавала. О, робот-пыласос. З'ехаў. Someone forgot to close their locker. Чтоб тут не было, я гэта скараду. Вопратку, напрыклад. Мой хітман. Зои 47. Давайте просто технично. Ага. Калі бот прыедзе. А каб ён прыехаў, можа я нешта зрабіць магу? Ventilation duct used by the bots to connect between different parts of the building. It's a cleaning. This is my chance. Ну, блин, спяшаецца яна. Я павінен быў просто пайсці. Я такі, это мой шанец, трэба спяшацца. Я такі, блин, давай ўжо. Так, там жанчына нейкая. Я просто тут працую. Няма на што заўважаць. Няма на што звяртаць увагі. Так. Добрый день. Так. Yes. Yes, I just started. I'm going up to the 4th floor to... Well, go on then. Don't waste my time. Also, for your information, they don't like it when you talk to anyone, so don't. Добро. Неёмкая ситуация. No, nothing. Sorry. What? Sorry. Just clearing my throat. Dry air. Sorry. Oh. Sorry. The air. Dry. Almost there. Пройшло полгодини. Так, ми на поверсі, я так розумію, нейким працовним. Добре, без ескорта увогуле не повинен нас опускати. Чудовно. Ладно. Далей нават ні кроку. Так. Тобто, поки він не назирає, я можу ходити, де пожидаю. Ладно. Глядзіце, мы зараз у Ватикорп, і нам яшчэ гэта даволі вялікі сегмент гульні. Я бы на гэтым скончыў, і калі мы жадаем паглядзець далей працяг, я думаю, што, дарэчы, за трэці, можа, 3, яшчэ пару, 1-2 стрымы, не, 1 дакладна не,
ну, за 2 магчыма, мне падаецца прайсці. Можа быць, за 3. Вось, так што мы не вельмі далёка ад яе праходжання. Не настолькі доўга, як вы маглі падумаць. Вось, але на гэтым я буду скончваць. Файна пабавілі час. Dreamfall, другая частка, ўсё яшчэ адчуваецца даволі свежай. Ну, яна падсастарэла, але не настолькі прям дрэнна, хоць я і ўжо, ну, нармальна так гадкоў. Вось. А заўтра мы будзем гуляць далей у Divinity Original Sin 2. І у нас Alien Isolation, літаральна, вось крыху прям за ёй была. І заўтра мы яшчэ будзем круціць рулетку, будзем глядзець, во што мы будзем гуляць у чацвер. А па панядзелках, аўторках і серадах мы будзем далей праходзіць Death Stranding 2. Я не буду зараз, не будзем абмяркоўваць сюжэт, бо спойлеры можна нахапаць. Вось, будзем далей яго па яму прасоўвацца, у нас далей сюжэтка наперадзе. Так, на гэту гульню закінуць, так? Давайте, чаму бы не. Я зараз пашукаю. Прям зараз гэта зраблю, бо потым магу забыцца. Яна выйграла, так. Dreamfall The Longest Journey проста перамагла ў рулетцы. Рулетка — гэта наш спосаб, каб прасоўваць гульні, якія не трапляюць у топ-1. Любая гульня мае шанец выпасці на рулетцы са спіса, акрамя, па сутнасці, каапаў. Гэта можа адзінае абмежаванне. Так, Dreamfall The Longest Journey. Я шукаю, дзе у нас было. Так. Дзе у нас было Йокамас. Так. Вось яны дайсы, адпраўляюцца яны тады на Dreamfall The Longest Journey, і я перанясу іх па даце на сёння. Так, у нас гэта... 10-е, 9-е. Нормально, по часу падыдзем. Добранька. Перанёс. Давайте-ка я яшчэ вам абнаўлю спіс, каб вы таксама бачылі тое ж самае, што бачу я. Спіс павінен быў абнавіцца. Вось. Перанеслі балы, калі што у нас павінна было дадасца Dreamfall The Longest Journey назад у спіс. Яна павінна была быць з 10 000. Я зараз пераправеру, што я ўсё правильно зрабіў. Так, бачу яе. Усё вярнулася. Добра тады. Заўтра пабачымся на Divinity Original Sin 2. Мы ў трэцяй частцы першага акта. То бок нам, па сутнасці, яшчэ, можа быць, нават будзем набліжацца да канца, альбо прям пройдзем першы акт прям заўтра. А зараз я пашукаю вам кагосьці яшчэ, хто у нас чым займаецца. Так, а у нас зараз на Твічы... Што там у нас ёсць? Я бачу усе на месцы і Більбос Манга. Зноў жа, да Більбоса я не вельмі бачу сэнса адсылаць, калі ён гуляе ў PUBG на мабільніку, бо там я глядзеў гэтыя стрымы, там трошки падскладанне, але калі ён мангу робіць, там сапраўды є што паглядзець. Давайте, можа быць, я дам шатаут яму, а вас я усе на месцы адпраўлю. Так, давайте-ка. Шатаут Більбос Манга. Вось, калі я не памыліўся, так, падаецца ён. Вось, а мы пойдзем да усе на месца. Так. Адпраўляемся. Добрага вам дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы сёння адпачываеце, то добра вам адпачыць, і мы пабачымся заўтра. Да пабачэння.